Пошукі сустрэчы. Аповесць 4. Пятро ляжаў на ўзлеску. Малады сасоннік падступаў амаль пад самыя гароды. Ад лазовага плятня, за якім узвышаўся пажоўклы кіяшнік, яго аддзяляла нешырокая лагчына, парослая альховымі кустамі. Тут усё лета пасуцца цяляты, гусі, свінні, гуляюць дзеці, малыя пастухі. Некалі і сам ён выціраў пузам траву на такім вось выгане. Толькі там, у іх вёсцы, лес не падступаў так блізка, ён сінеў высокай зубчастай сцяной за рэчкай, загадкавы, прываблівы і крыху страшны ў дзіцячым уяўленні. Спаміналася яшчэ, што звычайна ў жніўні іх выган рабіўся чорны і цвёрды, як ток, і кусты каля раўчука радзелі. А тут всё некранутае, і кусты, і трава. Ці, можа, так здаецца таму, што ўсё абліта густой халоднай расой? За дарогай, каля вялікага лесу пры самай зямлі адплываюць у гушчар апошнія пасмы туману, яшчэ не ўзыходзіла сонца, толькі развіднела. В такі час усё здаецца як бы абноўленым. Не, трава тут сапраўды не вельмі вытаптана. Вядома чаму, няма свіней, гусей, наўрад ці ёсць цяляты. Всё з'еў ненажэрны фашыст. Праўда, у дварах дзе-нідзе рыкаюць каровы, клічуць гаспадынь. Больш раннія з іх і руплівыя уже запальваюць у печах. Сям-там над комінамі ў ясны блакіт неба падымаюцца дымы, з адных комінаў густыя, чорныя, з другіх празрыстыя, як марыва над раллёй у гарачы дзень. Жыццё не спыняецца. Пятра заўсёды радасна здзіўляла гэтая непераможнасць жыцця, радавала там, у Мурманску, калі ён назіраў з гары, на якой стаяла батарэя, як хутка пасля бамбардзіровак ажываў горад. Здзіўляла ў шпіталі, дзе ён бачыў і чуў, як людзі, што страцілі ногі, рукі, чапляліся за жыццё і марылі пра шчасце, пра любоў. Радуе непераможнасць жыцця і тут, на захопленай ворагам зямлі. Ён праходзіў з атрадам па слядах карнікаў там, дзе аставаліся адны вогнішчы. Колькі смерцяў і гора сеюць гэтыя прыблуды. Здаецца, ўсё, навуку, тэхніку, палітыку, мараль накіравалі яны на знішчэнне, разбурэнне, на паслугу смерці. Але не ўдаецца ім спыніць жыццё. Пятро упэўнены, што ляжыць якраз насупраць Сашынай хаты. Гарод з кіяшнікам каля плота. Это іх гарод, Траянавых. Яму добра запомнілася, як Саша некалі казала, што іх хата ад школы 9. Ён пералічвае каторы раз, новых будынкаў няма, пажарышчаў таксама не відно, значыцца 9. Гэта была і ёсць. Сюды ён ішоў 2 сутак. Не ішоў, бег, ляцеў, бег без сну, без адпачынку. Шкада, што крыху спазніўся, думаў прыйсці зацемна. Перад світаннем самы зручны час для партызана, каб наведацца ў незнаёмую вёску, а прыйшоў, калі ўжо развіднела, бо крыху блудзіў уначы па незнаёмым лузе і лесе. Цяпер трэба быць пільным і асцярожным. Не падабаецца школа. Нікога Пятро там не ўбачыў. Ціха, спакойна, як і ўсюды навокал, але за хлявом на жардзінах вісяць сеткі. І не адна, штукі 3. 2 месяцаў партызанства яму было даволі, каб ведаць, якія рыбаловы звычайна размяшчаюцца ў школах,
паліцэйскія гарнізоны, нямецкія пасты, камендатуры. Калі ў іх дзе-небудзь на вышках сядзіць вартавы, ён адразу ўбачыць чалавека, які выйшаў з сасонніку і накіраваўся ў вёску. Пятро дастаў з кішэні пісталет, праверыў яго, гэтак жа уважліва агледзеў загорнутую брудную насавую хусцінку лімонку. Зброя надзейная, але яму зусім не хочацца сустракацца з ворагам. Не для такой сустрэчы ён месяц прасіў камандзіра, каб той адпусціў яго сюды за 100 кіламетраў. Добра, што камандзір атрада бацька Кастуся Гаманка. Дапамог Косця. Разам прасілі. Гараць падэшвы ног, дзіўна млее шыя, цяжка трымаць галаву. Ён упаў тварам на мяккую гліцу, вільготная жнівеньская зямля пахне грыбамі, з маленства знаёмым пахам. Петро вспомніў, як 2 месяцы назад, спусціўшыся на парашуце ў Васілевіцкія балоты, ён вылез на сухі груд і цалаваў яе, родную зямлю. Цалаваў і плакаў ад шчасця. І цяпер яму захацелася пацалаваць зямлю. Тут пад гэтымі сасонкамі неаднойчы праходзіла Саша. Саша, родная моя любая, прачнулася, спіш? І нават не сні, што я тут за 100 метраў ад цябе? Мне страшна знянацку з'явіцца перад табой. Ты, напэўна, не паверыш сваім вачам, падумаеш, я прывід, зваліўся з неба. Слаўная моя, незведаныя крутыя дарогі вайны. Куды яны толькі не могуць завесці. Але мяне вяло маё каханне. Праз усе смерці, усе перашкоды і выпрабаванні, вялікія і малыя, праз усё. Даруй мне. Я схіляю галаву, я стану на калені, пацалую твае ногі вось так, як гэтую зямлю. Петро быў упэўнены, што Саша тут, у гэтай хаце, у якой ён ужо колькі хвілін не зводзіць з яе вачэй. У мінулую ноч па дарозе сюды ён заскочыў знаёмае заполле да Ані. Гаспадыня расказала, у пачатку вайны Саша паехала да бацькі, яна, Аня, сама правяла яе туды. Нядаўна вясной Саша перадала ёй з адной жанчыны, якую сустрэла ў Гомеле, прывітанне, сказала, што жыве ў роднай вёсцы. Моцна акрыліла Пятра гэтае паведамленне. Адтуль за поле ён сапраўды ляцеў, як на крыллях. Не знайшоў на сожы лодкі, пераплыў, схаваўшы патроны і гранату ў гумавы мяшэчак, вынаходства Кастуся. А можа, і няма ў школе гарнізона? А калі і ёсць, не вартуюць жа яны ўвесь час. Хутчэй уначы будуць дзяжурыць, а ў такі час бадай што спяць, як совы. Адзін скачок і я на агародзе, у кіяхах. А там паразоры. Ну, сапраўды, не сядзець жа мне тут да наступнай ночы. Блішэй да дня больш прачнецца людзей, пойдуць да калодзежаў, на гароды, пагоняць жывёлы. Не, чакаць нельга. Але сэрца, чаму яно так дзіўна паводзіць сябе? То сціскаецца, як бы замірае. То пачынае грукацець так, што ажно балюча ў скронях. Здаецца, ніколі так не білася. Не тады, калі ў лютаўскую ноч на возеры з'явіліся фінскія лыжнікі. Не нават тады, калі рыхтаваўся скакаць з самалёта ў чорную бездань, не ведаючы, што ўнізе. Лес, поле, балота, і хто сустрэне свае ці ворагі, а тут жа вядома, хто сустрэне. Самыя блізкія родныя людзі, жонка, дачка, сваякі. Супакойся ж, сэрца дурное.
Пятро яшчэ раз пільна агледзеў гароды, з найбольшай увагай школу, стаў на адно калена, як на старце бегавой дарожкі, пераклаў пісталет з кішэні штаноў кішэню пацёртага мокрага ад расы пінжака, каб быў пад рукой, калі спатрэбіцца. Крокаў колькі прайшоў, потым крыху выпрастаўся і, разразаючы галавой паветра, вокамгненна праскочыў выган, прысеў за плотам, азірнуўся назад на срэбнай некранутай гладзі расы. Ярка-зялёныя сляды здаваліся ненатуральнымі, нечалавечымі, занадта шырока сігаў. Не спадабаліся сляды, лепш было цягнуць ногі, каб атрымалась суцэльная сцежка. Дарэмна бег так, нельга бегчы, трэба ісці так, каб здалёк здавалася, што ідзе свой чалавек, а нікога не баіцца. Разважыўшы так, Пятро пералез цераз пляцень. У кіяшніку, праўда, крыху пастаяў, паглядзеў і, не спяшаючыся, пайшоў на паразоры. Нават паспрабаваў, каб супакоіцца, нешта насвістваць. Вось і вароты, яны прыадчынены. Пятро прытуліўся плячом да шулы, стаіў дыханню, прыслухаўся ціха. Добра, што вароты адчынены, не будуць рыпець. Ён праціснуўся ў шчыліну, выглянуў з-за хлява. Каля ганка умываўся мужчына. Схілены стаяў спіной да Пятра, перад ім на ўслончыку вядро. Ён зачэрпнуў з яго конаўкай, сам сабе ўзліў на руки, пляснуў прыгаршчамі ў твар, фыркнуў, але постаць рукі нестарога чалавека. Гэта не Сашын бацька. Брат? Чалавек, мабыць, адчуў чужы позірк, хутка павярнуўся, неяк нязграбна пераступіўшы нагамі. Позіркі іх сустрэліся, і Пятро адразу в адзін міг пазнаў яго. Можа, ён і не пазнаў бы так хутка, каб не думаў пра гэтага чалавека, а то вось ужо колькі месяцаў Лялькевіч даволі часта з'яўляўся перад яго вачамі, ў яго ўяўленні. Пятро думаў пра яго і ў зямлянцы пад Мурманскай, і на пасту пад Кандалакша, і ў шпіталі. Толькі апошнія суткі не ўспомніў ні разу, калі даведаўся ад Ані, што Саша дома, чамусьці адразу упэўніўся, што Лялькевіч ніяк не можа быць разам з ёю, нават блізка ад яе не можа. Не! Ён вельмі блізка. Вось ён. Значыцца, недарэмныя былі душэўныя пакуты. Не падманвала прачуванне. Страшэнная здрада чакала яго тут, куды ён так імкнуўся. Злосць, лютая злосць асляпіла, затуманіла розум. В адзін скачок апынуўся ён каля Лялькевіча, левай рукой схапіў за грудкі, скамячыўшы майку так, што ў таго агаліўся падцягнуты жывот, прысмактаўся, сукін сын, вайну выкарыстаў. І не даўшы Лялькевічу раскрыць рот па-баксёрску, так вучыў Кастусь, які дамагаўся, каб разведчыкі ўсё ўмелі, ударыў па мокрай пераносіцы, адначасова моцна піхнуўшы ў грудзі. Лялькевіч паляцеў цераз ганак, загрымеўшы дзеравяшкай, якой Пятро не ўбачыў. Упэўнены, што зрабіў усё, што належыць у такім выпадку, і што больш яму тут няма чаго рабіць, Пятро кінуўся назад на гарод і далей у лес, які мог захаваць ад любой навалы, якому можна выплакаць сваю вялікую крыўду. Саша пачула грукат, выйшла з хаты паглядзець, што здарылася, убачыла Владимира Івановича на зямлі і пырснула смехам. Напярэдадні прайшоў дождж, каля ганка стаяла брудная калюжа, і камісар сядзеў пасярод яе. Але калі ўбачыла, што з-пад далоні, якой заціскаў нос, цячэ кроў, то спалохалася і занепакоілася, прысела побач, памагаючы падняцца. «Што з вамі?» Але схамянулася і спытала гучна: «Што з табой, Петя? Хто цябе?» «Хто?» Ён абхапіў яе левай рукой за плячо, абапіраючыся, каб падняцца.
Хто? Саша азірнулася. Нікога ж няма. Чаму ты ўпаў? Галава закружылася. Я казала, не трэба касіць без шапкі. Такое сонца. Стаўшы на ногі, ён не адымаў рукі ад яе пляча, ніколі яны не стаялі так блізка адно да аднаго. Вось яна, каханая, слаўная, клапатлівая. Проста з вядра чэрпае прыгаршчамі ваду, каб абмыць яму твар, як малому, як сыну, якому разбілі нос. Немнога трэба змаўчаць, калі ніхто больш не бачыў, сказаць, што сапраўды закружылася галава, і ён упаў сам, стукнуўся аб ганак. І можна быць упэўненым, што той, сапраўдны Петро, ніколі ўжо не вернецца сюды. І тады можна спадзявацца, чакаць. Ледзь бліснула такая думка, і ён увесь скалануўся. Пачырванеў. Якая подласць! Не сказаць пра таго, хто ёй найдаражэйшы? Схлусіць гэтым даверлівым шчырым вачам? Ды ён пасля ўзненавідзець самога сябе, страціць маральнае права быць камуністам, партызанам, камісарам. Ён ужо зрабіў. Робіць злачынства, што так доўга маўчыць. Трэба затрымаць, вярнуць яго, вярнуць як мага хутчэй. Лялькевіч моцна сціснуў пальцамі Сашы на плячо. Хто? Ён. І кіўнуў на гарод. Хто? Ён, здзівілася Саша. Петро. Які Петро? Твой. Секунду. Яна глядзела яму ў твар, жартуе ён ці трызніць. Не, ён сказаў сур'ёзна, сумна, таямніча, амаль шэптам, як заўсёды паведамляў канспіратыўныя навіны. Я не ўправіўся ахнуць, прысмактаўся, кажа сукін сын, і па мордзе. Не лепшы спосаб выясніць ісціну, але я разумею яго. Саша адразу поверила. Прыходзіў Петро. Яе Петя. Яна адпіхнула Лялькевіча так, што ён зноў ледзь не ўпаў і кінулася на гарод. Камісар зразумеў сваю памылку, калі пачуў, як за хлявом яна крыкнула на ўсё наваколле: «Петя!» Ударылася аб сцяну лесу і пакацілася назад звонкае рэха. І на здаровых нагах ён, магчыма, не бегаў ніколі так імкліва, як цяпер на пратэзе, які так рэзаў, што ад вострага болю цемнела ў вачах. Ён хутка дагнаў Сашу, схапіў за плечы, заціснуў рот. Няхай падумаюць, што яны б'юцца. Гэта бывае паміж мужам і жонкай. Або не падумалі чаго іншага, або не з'явіліся падазрэнні ў суседзяў, у паліцыі. Саша, Саша, што вы робіце? Апомніцеся, вы праваліце сябе ўсіх нас. Яна вырывалася, білася ў яго дужых руках. Пусціце! Пусціце мяне, дзе ён? Што вы казалі яму? Я нічога не сказаў, не паспеў. Супакойцеся, нельга так. Мы выдаём сябе, а Петра мы знойдзем. Толькі спакойна, прашу цябе, спакойна. Даніка, які спаў на вышках на сене, разбудзіў Сашын крык. Хлопец убачыў прашчэлену ў страсе, як змагаюцца на гародзе камісар і сястра. Здзівіўся, нават разгубіўся спачатку, але застацца староннім не мог. Не ведаючы, каго трэба абараняць, ён, аднак, рушыў да іх. Праўда, яны сядзелі ўжо мірна, толькі камісар трымаў Сашу за руку, а яна плакала. Данік спыніўся воддаль, усё яшчэ збянтэжаны. Лялькевіч паклікаў яго. Трэба растлумачыць, каб хлопец не падумаў немаведама чаго. Данік, слухай, сказаў Владимир Иванович, выціраючы хусцінкай акрываўлены твар. Толькі што быў Петро. Убачыў мяне, падумаў, уяўляю, што ён мог падумаць. Прысмактаўся, кажа, сукін сын. Вайну выкарыстаў, расквасіў мне нос раней, чым я паспеў сказаць хоць адно слова, і пабег у лес. Значыцца, чалавек наш. Саша встрапянулася.
Кінула на Лялькевіча позірк поўны нянавісці. А вы думалі, паліцай? Думаеце, толькі вы? Лялькевіч згорбіўся, быццам атрымаў удар і не адказаў ёй. Я ўпэўнены, далёка ён не пабег, сядзіць дзе-небудзь у кустах, на расе след. Пойдзеш з Сашай. Яна падхапілася, вырвала руку, гатовая бегчы, але прашу вас, не крычыце, не клічце, падумайце пра дачку. Саша ўздрыгнула. Мы палаяліся, пабіліся, муж і жонка. Натуральна, Саша выйшла з хаты. Ты, Данік, угаворваеш яе вярнуцца назад, памірыцца. Разумееш? Разумею, Владимир Иванович, кіўнуў Данік, дрыжучы ад ранішняй прахалоды і хвалявання. Саша пабегла, калі яна пералазіла цераз пляцень, Лялькевіч памахаў кулаком і крыкнуў на ўвесь голас: ну і бяжы! І чорт з табой, дурніца, от вар'ятка! Крыху пачакаўшы, Данік назіркам рушыў за сястрой. Вось ён, яго след на роснай траве, ён павярнуў направа, дзе кусты больш густыя. Петя, родны мой, дзе ты, дурны ты мой? Як ты мог падумаць пра мяне? Ніхто мне не патрэбны, ніхто. Акрамя цябе, любы мой, неразумны, наша дачка. Твоя дачка. Як жа ты мог пабегчы? Ой, няхай бы ты думаў пра мяне, Бог ведае, што няхай, але ты ўсё роўна павінен быў пабачыць Ленку. Зрабілася вельмі крыўдна ад думкі, што ён не хацеў убачыць дачкі. Няўжо твая рэўнасць мацней за любоў? Няхай не да мяне, да дачкі. Такое агіднае пачуццё заглушыла ў табе самае святое. Яна і раней вельмі часта вось так гаварыла з ім, шапталася па начах, ці калі адна заставалася ў лесе, ў полі, але тады гэта было так у марах, а цяпер след. Няўжо праўда гэта ішоў Петя? Як ён апынуўся тут, калі быў так далёка, на поўнач? На нейкі момант ёй здалося ўсё гэта неверагодным. Ці не сніць яна? Ці не пажартаваў Лялькевіч? Ці не спатрэбілася яму для якой-небудзь канспіратыўнай мэты такая выдумка? У яго заўсёды таямнічасць і нечаканасць. Вось і след знік. Знік таму, што скончылася трава, пачаўся сухі сасоннік. Але Саша ажно скаланулася і, спыніўшыся, паглядзела назад. Не, след ёсць. Яна, як бегла, не наступала на Пецю след, каб не затаптаць яго, і цяпер на роснай траве цягнуцца дзве зялёныя сцежкі. Куды ісці далей? Дзе шукаць? Яна зноў гукнула: Петя! Адразу побач апынуўся Данік, схапіў яе за руку. Саша, ты забылася, што сказаў Владимир Иванович? Яна ўзлава: пайшоў ты са сваім Владимиром Ивановичем. Саша, не жартуй з агнём, папярэдзіў Данік, ты падпольшчыца, клятву давала. А цяпер хочаш загубіць усю нашу справу з-за свайго Пеці? Глядзі. Это неяк адразу вярнула ёй усведамленне той небяспекі, якую яна можа наклікаць на сябе, на ўсю сям'ю, на арганізацыю. Саша спалохалася, павярнулася да брата, сказала з болем, як бы просячы спагады: Данік, але зразумей ты мяне, я маці, і вось, ну, бацька Ленкі толькі што быў тут, у нашым двары, за 2 крокі. А дзе яго шукаць цяпер? Ну, дзе? Даніку стала шкада сястры, ён параіў: давай разыдземся, і ты гукай мяне, быццам мы грыбы збіраем. Можа, ён пазнае твой голас? Яны ўглыбіліся ў лес, і Саша раз-пораз гукала: Дані! Даніла! Брат зрэдку адгукаўся,
Ау! Пасля падбег да яе ўзрушаны. Пошукі захапілі яго. Там, у балацянцы, зноў след на траве. Ён пайшоў на луг. Бежимо туды. На лузе зноў будуць відаць сляды, мы дагонім яго. Яны пабеглі, што я сілы па рэдкім сасняку, сухадолы крутыя ўзгоркі, сукаватыя з самага камля каржакаватыя сосны. Такі тут лес, пасаджаны некалі дзядамі на прырэчных пясчаных заносах, каб спыніць наступленне пяску на палі. Саша задыхалася. Сэрца рвалася наперад, гатовае выскачыць з грудзей. Сэрца, яно, напэўна, знайшло падразу таго, па кім столькі часу балела, калі б сапраўды яму даць волю. Сэрца маё, каханне маё. Вядзіш мяне правільна, Петя, Петя, крычала яна бязгучна. Спыніся, пачакай, а то я не даганю цябе. Я ўпаду. Нарэшце сасняк расступіўся і адкрыўся шырокі прастор лугу прысожжа. Мільярды малюсенькіх вясёлак зіхацелі на маладой атаве, узыходзіла сонца. Праменні яго адбіваліся ад нерухомага люстра старыцы, і на густым лазняку павісла самая сапраўдная вясёлка, неяркая, як бы засланая пялёнкай туману, але ўсё адно непаўторна прыгожая. Саше было не да хараства, аднак і яна звярнула ўвагу на такі цуд прыроды. Яны спыніліся на пясчаным узгорку, стала лягчэй дыхаць. Танік ведаў партызана, ён не сумняваўся, што Пятро партызан не пойдзе ў дзень па адкрытым месцы. Але ўсё роўна пільна глядзеў наваколле, як акінуць вокам. Луг не раўнінам. Азярыны, ямы, зараснікі, раўчакі перасякаюць яго ўдоўж і ўпоперак, але гэта не перашкаджае адчуванню надзвычайнай шырыні і прастору, ажно сапраўды тут заўсёды лягчэй дыхаецца. Раптам Данік пацягнуў Сашу за руку да сябе. Вунь, бачыш, на ўзгорку, дзе 3 дубы, бачыш? Бляск расы сляпіў вочы, і Саша не адразу разгледзела постаць чалавека, што павольна ішоў да ракі. Можа, дагэтуль яна не адчувала яшчэ ўсёй істотай сваёй, што Петя так блізка, бо не бачыла яго сама, а толькі пачула ад Лялькевіча, а ўбачыла далёкую постаць і адчула менавіта так усёй істотай. Ён, Петя, тут, наяве, а не ў сне жывы. Здаровы яны пабеглі з Данікам яшчэ шпарчэй наўпрасткі, не скідаючы адзенне, перайшлі ў брод старыцу, лезлі праз калючыя мокрыя кусты, абдзіраючы твары рукі. Калі Саша адставала, Данік цягнуў яе за руку. Хутчэй, Саша, хутчэй, а то калі яго чакаюць на беразе з лодкай, дык яны не будуць марудзіць. Шукай тады іх у зарэчных балотах, што ветру ў полі. Вось і след Петю, толькі б захапіць яго на гэтым беразе. Можа зноў паклікаць, але рака восена ўжо блішчыць шырокім плёсам у праменнях ранішняга сонца. Сіратліва пахіліўся зламаны слуп ад ліхтара. Няма бакеншчыкаў, не загараюцца па вечарах агні, не ўзнімаюць хвалі параходы. Год назад замерла, сціхла тут жыццё. Толькі рака па-ранейшаму несе свае воды, і нішто не зможа спыніць яе магутнай плыні. Саша і Данік дабеглі да пясчанага берага, куды прывялі сляды, і раптам Саша быццам спатыкнулася. Застыла ў такой паставе, знясіленая, збялелая, потым у роспачы плюнула. Тьфу! Каму прыносіў шчасце поп? Унізе каля вады сядзеў на вымытым чорным кражы дуба Алексей Сафронович.
і паважна, не спяшаючыся, мурлыкаючы нешта пад нос, разматваў вудачкі. Які ён табе поп? Данік пакрыўдзіўся за старэйшага таварыша, за чалавека, які па сутнасці стварыў іх падпольную арганізацыю, а попом зрабіўся для канспірацыі. Калі расчараванне і здзіўленне мінулі, брат і сястра паглядзелі адно на аднаго, як бы раючыся, што рабіць? Схавацца, непрыкметна пайсці назад ці паказацца дзядзька Алексею на вочы? Як растлумачыць сваё з'яўленне тут? Трэба расказаць усю праўду. Стары павінен ведаць усё, сказаў Данік. Саша моўчкі згадзілася. Данік кашлянуў. Алексей Сафронович, як кажуць, і вухам не павёў, бо жыў па закону, богаўслужка, нічога не баіцца зямнога. Ніякая нечаканасць не можа яго спалохаць, бянтэжыць, вывесці з душэўнай раўнавагі. Ён закінуў вудачку, утыркнуў вудзільна ў гліністы грунт і толькі тады павольна павярнуўся, каб паглядзець на таго, хто кашлянуў за яго спіной. Але калі ўбачыў Данілу і Сашу, куды дзеўся яго спакой? Упусціў банку з чарвямі, палез па гліністым адхоне ім насустрач. Што здарылася, дзеці? Чаму вы тут, Божа мой? Схапіўся рукой за сэрца. Няшчасце? Данік зразумеў, пра што стары мог падумаць, і паспяшаўся заспакоіць яго. Не, дзядзька Алексей, нічога страшнага не здарылася. Прыходзіў Пятро, сапраўдны Сашын муж, на досведку, убачыў двары Владимира Ивановича, ударыў яго па твары і збег у лес. Мы шукаем яго, сляды на луг вялі. З Халімонавай гары мы ўбачылі вас і падумалі, што ён за раку адыходзіць. Каваль апусціўся на вільготную траву, звесіўшы за абрыву ногі, выцер рукавом зрэбнай кашулі ўспацелую лысіну. Напалохалі вы мяне. Сядайце, адпачніце, у вас такі выгляд. Яны селі побач, Алексей Сафронович узяў Сашыну руку. Уся дрыжыш ад ракавіца. Яны што, ведалі адзін аднаго? Сустракаліся разы два. Немоцная, значыцца, вера ў цябе, у Пятра твайго. Малады, але нічога, ёсць любоў, будзе вера. Всё ў свой час, а ты, Александраў, зрадуйся, што жывы ён твой благаверны. І калі так прыходзіў, то не толькі жывы, але духам моцны і сэрцам чысты. Хіба мала з цябе гэтай радасці? Не пажадай адразу многа. Расплылася рака ў неабсяжнае мора. Два доўгія вузкія сонцы загойдаліся ў вадзе. Белая хмарка дзіўна закалыхалася, пераламалася. Увесь свет пераламалі гарачыя слёзы. Напоўнілі, затуманілі вочы і застылі там. Не пырснулі, не закапалі, не пакаціліся па шчоках. Але як хораша, як лёгка зрабілася на сэрцы. Праз слёзы Саша паглядзела на дзядзьку Алексея, добрага, разумнага, разважлівага, і вінавата усміхнулася. Ён ласкаво пагладзіў яе шурпатую ад застарэлых мазалёў руку. Яна падумала, сапраўды, я год не ведала, дзе Петя, што з ім, а цяпер ведаю, што ён жывы, што ён тут з намі. Хіба мала такой радасці? Прыемна было адчуваць спіной цеплыню сонечных праменняў і глядзець, як на плыні ракі нырае коркавы паплавок.
А, клюе! Зусім па-дзіцячы ўзрадаваўся стары, па-дзіцячы, на спіне сунуўся за прывода вады, схапіў вудзень, набліснуў на сонцы трапяткі кавалачак срэбра. Паблукаўшы па лесе і лузе яшчэ трохі, Данік і Саша, змораныя, вярнуліся дадому. На гародзе іх сустрэла Поля. Лялькевіч усё расказаў ёй, такую тайну ад старэйшай сястры, якая была за маці і гаспадыню, нельга хаваць. Па Сашаным выглядзе Поля не зразумела. Знайшлі ці не знайшлі, спытала вачамі, так размаўляць прывучыла падпольнае жыццё. Бачылі? Не, схіліла галаву Саша. Поля цяжка ўздыхнула, засмучана падперла шчаку кулаком. Яна перажывала ўсё это па-свойму. Ніколі не бачачы Пятра, яна розумам і сэрцам не прымала яго як блізкага чалавека і часам сумнявалася ў сур'ёзнасці Сашынага замужжа. Лялькевіч за час, што жыў у іх хаце, стаў сапраўды як родны. Поля полюбіла яго, праніклівая, уважлівая, як усе разумныя жанчыны, яна не магла не прыкмеціць, што ён кахае Сашу. Жадаючы сястры большага шчасця, яна хацела, каб яны сталі жонкай і мужам. І раптам Пятро стаў рэальнасцю. Ён ішоў да іх, як у родны дом. Сэрцам адчуў саперніка, Поля разумела яго і не асуджала, што ён збег, а вельмі шкадавала. Цяпер яна поверыла ў іх каханне Пятра і Сашы, у іх жаніцьбу. І ёй, жанчыне набожнай, стала сорамна за свае грэшныя думкі. Як зводніца, якая хацела аддаць сястру другі раз замуж пры жывым мужу, які гаротнік немаведама дзе цяпер і што думае пра іх сям'ю. Вось чаму ёй было балюча даведацца, што Пятра не знайшлі, што ён знік бясследна, не даведаўшыся праўды. І яшчэ яе спалохала і ўразіла, што Саша быццам не вельмі перажывае. Не плача, не скардзіцца, не абвінавачвае Лялькевіча, Даніка, яе, Полю, з незразумелай бояззю, сцішаная і засмучаная, ішла яна за Сашай у двор. Як яны сустрэнуцца з Лялькевічам? Владимир Иванович быў пад паветкай. Хацеў працаваць, падыходзіў сезон на бочкі, але рукі не трымалі гэбля. Ён гуляў з Ленкай. Малая ўжо цвёрда трымалася на нагах, няспынна шчабятала, а потым ёй спадабалася падаць на мягкія духмяныя стружкі, куляцца ў іх. Та-та! Бах! Валілася на спінку і залівіста смяялася. Лялькевіч з бацькоўскім замілаваннем глядзеў на яе, усміхаўся, але усмешка была сумная. Ён думаў пра яе бацьку, які блукае недзе па лесе з цяжкай пакутай у душы, а малая яму, чужому чалавеку, кажа тата. Кажа невыразна, яшчэ і несвядома, але так яе навучаюць Данік і Поля. Ён успамінае, як Саша доўга моўчкі упарта супраціўлялася, каб Ленка называла яго татам. Але потым скарылася і ў апошні час як бы не звяртала ўвагі. Саша кінулася пад паветку, схапіла дачку на рукі, моцна прыціснула да грудзей, нібы малой пагражала небяспека. Лялькевіча гэта паласнула па сэрцы. Ён адчуў сябе вінаватым. Ленцы, як на тое, не хацелася сядзець на руках у маці, нарвалася назад у стружкі. Але Саша панесла яе ў хату.
Поля праслязілася і, спачуваючы, паглядзела на Владимира Івановича. Саша, нават на думку Лялькевіча, паводзіла сябе дзіўна. Яму, калі ён таксама прыйшоў у хату, яна сказала мякка, ласкава, з бяскрыўднай іроніяй: «Як жа гэта вы, Владимир Иванович, нічога сказаць не паспелі. Атрымалі па носе і слова не вымавілі». Ён сам усю раніцу думаў пра гэта і не мог уцяміць, як яно так здарылася, што ён, партызан-камісар, падпольшчык, які ўмеў у самых складаных і нечаканых абставінах дзейнічаць хутка і правільна, аказаўся такі недарэка. Ён баяўся глядзець ёй у вочы, панурыўся, пераступаў з нагі на нагу, стукаючы самаробным прадэзам аб падлогу. Гэта ціхае жыццё псуе мяне. Я раблюся залішне павольны, цяжкадумны, а ён, Пятро, відаць, падрыўнік ці разведчык, дзейнічаў як маланка. Я пазнаў яго толькі тады, калі з разбітым носам апынуўся ў калюжы. Саша засмяялася, здалося яму нават весела, і больш нічога не сказала. Усё знешне было так, як учора, пазаўчора, усе папярэднія дні. Саша сабрала бялізну і пайшла на рэчку, але ўзяла з сабой і Ленку. Лялькевіч не мог не адзначыць гэта. Поля збірала на гародзе фасолю. Данік з касой пайшоў на луг выкасіць дзе-небудзь лапінку атавы. Хоць на самай справе мэта была іншая. 2 дні назад на сожы амаль села баржа. На баржы ўзмоцненая варта. Хлопцы здагадвалі, што немцы на баржы вязуць важны груз, можа, нават боепрыпасы, і выпрасілі ў Лялькевіча дазвол спаліць баржу. Данік і Анатоль, косячы атаву, павінны паназіраць за вартай і разведаць подступы. Лялькевічу не працавалася. Ён думаў і пра чарговую аперацыю, і пра наведанне Пятра. Безумоўна, Саша балюча перажывае, але яна гордая, а таму ні аб чым не просіць і нікога не вінаваціць. Калі яна вярнулася з рэчкі, развешвала на агароджы бялізну, ён падышоў да яе, стаў побач, сказаў шэптам: «Я пайду, Александра Фёдоровна, в атрад. Я знайду яго. Накіруем сувязных ва ўсе суседнія атрады. Ён або з армейскай групы Віці, або з атрада Куцага. Ім скінулі радыста і дыверсантаў для горада». Саша ўзняла вочы. У позірку яе была ўдзячнасць. І гэта было яму даражэй за ўсё. «Я пайду, буду рамантаваць царкву. Поп прасіў». Ён зрабіўся не толькі бондарам, але і цесляром. Пра гэта ведае ўся вёска. Саша кіўнула галавой. Не першы раз і моўчкі дакранулася да яго локцем. Усё нішчыць вайна. Гінуць людзі, чарсцвеюць сэрцы ў жывых, руйнуюцца любоў і вернасць, разбураецца сям'я. Адзін я наіўны, верыў у заўтрашні дзень, у шчасце, а яно ўсё ў мінулым. Антаніна нічога не патрабавала за сваю любоў, жыла адным днём. Няўжо так і трэба жыць? Каб цябе сёння разнесла бомба, твоя жонка, сціхні,
закрычаў я ёй тады. А чаму ёй сціхаць? Мяне не разнесла бомба, я выжыў ад фінскіх куль і гранаты, а шчасця таго, што было, няма і ніколі не будзе. Пятро ляжаў, уткнуўшы галаву ў мокры мох. У цяжкія хвіліны вайны шмат пра што жудаснае думаў, шмат чаго сніў. Сашы няма жывой, яе пагналі ў Нямецчыну, ў няволю, на здзек і гвалт. І пра Лялькевіча думаў, раўнаваў, пакутаваў. Але ўявіць, што Саша жонка гэтага чалавека, і яны жывуць у ціхай лясной вёсцы і, можа, плодзяць дзяцей у той час, калі навокал ідзе бязлітаснае змаганне, такая думка нават ні разу не прыходзіла ў галаву. Як можна памыліцца ў чалавеку? Саша, Саша. Хацеў плакаць, але слёз не было, і думкі, як іскры, сухія, кароткія, ясныя, толькі мох мокры і пахне родным забытым маленствам. Самае дзіўнае, што злосці на Сашу не адчуваў. Іншая рэч на Лялькевіча. Можа, паліцай які-небудзь падлюга, трэба было не па мордзе, а стукнуць з пісталета. Няхай бы адным гадам менш было. Ён дастаў з кішэні пісталет, да болю сціснуў шурпатую рукоятку, але праз хвіліну падумаў, што, не ведаючы акалічнасцей, ён не мог зрабіць гэтага, забіць чалавека, тым больш блізкага Сашы. Ён не забойца. Ён поверыў, што Саша могла здрадзіць яму, Пятру, але поверыць, што яна здрадзіла народу, радзіме, жыве з паліцэйскім? Не можа гэтага быць. Трэба пайсці назад і ўсё высветліць. Калі ён сумленны чалавек, то не прадасць. Але які ён сумленны? Ды цяпер уже і не пройдзеш, каб не ўбачылі. Вон ужо гукае пастух, хрыпяць журавлі. Пятро прыслухаўся. Зноў нехта крыкнуў, але ўжо ў другім баку, ў глыбіні лесу. Хто там мог зваць яго? Першы раз, калі ён пабег, здалося, што жаночы голас надрыўна паклікаў ззаду: «Петя!» Ён спыніўся тады, замёр, чакаў. І каб покліч паўтарыўся, то, напэўна, забыўся б і на школу, і на паліцэйскі гарнізон, і на Лялькевіча, на ўсё на свеце, пабег бы назад насустрач гэтаму голасу. Але дарэмна чакаў. Ніхто яго больш не паклікаў. Відаць, яму проста здалося, стомленаму, разбітаму, уражанаму. Ён і дагэтуль часта чуў Сашын голас. І цяпер вось зноў здалося, што гэта яна. Крык паўтарыўся, і знікла надзея, бо стала ясна. Гукаюць адзін аднаго людзі, якія збіраюць грыбы, імя незразумелае, не то Манік, не то Ванік, і ў адказ «Ау!» Хлапечы голас. Людзі жывуць, збіраюць грыбы. Можа, пайсці да іх і пра ўсё распытаць? Пра што? Што могуць ведаць чужыя людзі? Скажуць, што тут яна Саша? Дык сказала ж Аня. Пачуць ад людзей лішні раз, што жыве не адна з мужам? А можа, вярнуцца да іх і сказаць: «Я хачу ўбачыць сваю дачку, дзе мая дачка?» Паглядзець малую, глянуць у вочы Сашы. Якія ў яе будуць вочы? Ён уявіў з незвычайнай выразнасцю яе вочы, як цалаваў іх і застагнаў ад болю. Не,
Вяртацца нельга. Ён просто не мае права, бо гэта неразумна і небяспечна. Это можа прывесці да недарэчнай гібелі. А ён павінен жыць, змагацца, помсціць за сваю і людскую крыўду і гора. Заўтра ён павінен быць у сваім атрадзе, дзе яго чакаюць Павел Петрович, Кастусь, іншыя сябры, вялікія справы. Заўтра. А яму ісці кіламетраў 100. Трэба спяшацца. Пятро падняў галаву. Што ж, бывай, звярнуўся ён да Сашы. Не падумай, што я сапраўды больш не буду верыць, што ёсць на свеце каханне мацней за смерць. Можа, і маё не мацней за смерць, але маё вернае і адданае. Ты чуеш? Я і цяпер кахаю цябе, Саша, чуеш? Верніся. Ён хацеў сказаць, я ўсё дарую, але адчуўшы пошласць гэтых рамансавых слоў, злаваўся па-салдацку, вылаяўся. Трэба ісці. Але ніяк не мог адарвацца ад зямлі, быццам зламаўся хребет, адключыліся нервы і рукі, ногі, сэрца, ўсё цела не слухалася загадаў, якія пасылаў розум. З'явілася сумненне. А ці Лялькевіч то быў? Ці не ўдарыў ён невінаватага чалавека? Здараецца, што далёкія чужыя людзі часам знешне падобны адзін на аднаго. Але хутка Пятро адкінуў гэтае сумненне, бо вспомніў позірк таго, каго ўдарыў. То быў позірк чалавека, які таксама пазнаў яго і разгубіўся. О, каб ён не пазнаў і не разгубіўся, то не стаў бы як анямелы. Цяпер людзі насцярожаныя і не чакаюць, пакуль іх схопяць ці ўдараць, а гэты тып адчуваў сябе, што сабака, які нашкодзіў. А я ішоў як гаспадар, скаланула думка, як гаспадар. Дык чаму ж тады ты кінуўся ўцякаць? Не пачакаў хвіліны, не паклікаў Сашу. Няхай бы глянула ў вочы, сказаў, як бы хто іншы. Той, з кім ён часта гутарыў, раіўся, спрачаўся, другі Пятроша Пятович. Я ж накінула ў пот, калі адказаў. Спалохаўся. Пабаяўся, што Лялькевіч закрычыць, узніме на ногі паліцыю. Паспрабаваў апраўдацца. Не таму, што пабаяўся. Проста не хацеў яе бачыць, не хацеў ніякіх тлумачэнняў. Навошта? Каб зрабілася яшчэ больш балюча? Я не немцаў баюся, не паліцаяў, самога сябе баюся душэўных пакут. Аднак адчуваў, што крывіць душой. Але ты кінуўся, як заяц, як баязлівец. Гэта вельмі пакрыўдзіла. Магчыма, у пачатку вайны ён сапраўды баяўся смерці. Але потым ніхто не мог, не меў права кінуць яму такога папроку. А тым больш цяпер, калі ён стаў партызанскім разведчыкам. І ён давядзе сабе і ўсім, што не баязлівец. Зараз жа пойдзе назад і пагаворыць з імі. Апанавала неразумная, адчайная адвага. Ён падскочыў з зямлі і рушыў да вёскі. Але не патрапіў на тое ж месца перад выганам да хаты Траянавых, а выйшаў з другога боку, з сухога балотца, з альховых кустоў, паміж якімі чарнелі свежыя сцежкі, пратаптаныя статкам. Гэтыя сцежкі неяк адразу ўтаймавалі Пятра.
Кароў много, подумаў ён, значыцца, мірна жывуць, не соляць немцам, раз тыя кароў не чапаюць. Яўна ёсць паліцэйскі гарнізон са сваіх бобікаў. Ды і вёска ўжо вся прачнулася. Па вуліцы ходзяць людзі. У такі ранні час незнаёмага адразу засякуць. Пятро зноў адступіў углыб лесу, зноў забраўся ў гушчар і паваліўся на мох. Трэба ісці, загадаў сабе і не падначальваўся. Там чакалі сябры, а тут Саша. Як пайсці, не глянуўшы ёй у вочы, а як глянуць? Зноў думкі, планы, ды перамагла стомленасць, 2 бяссонныя ночы. Пятро заснуў. Прачнуўся спалоханы. Можа, нехта неўзнарок наскочыць на яго. Але сон неяк хораша заспакоіў, надаў разважлівасці, удумлівасці. Хацелася есці. Уже суткі, акрамя позняй чарнікі, нічога не еў. Спаў, відаць, гадзіны 3, бо сонца ўжо ўзнялося высока. Разважыў. А такі час вёска пусцее, адны дзеці ды старыя. Пайду. Папрашу есці ў якой-небудзь бабулі. Я, між іншым, спытаю Сашу. Скажу, што некалі да вайны разам вучыліся. А там, можа, удасца паслаць якога-небудзь хлапчука, каб паклікаў Сашу ў лес. Ну, чаго мне баяцца з такой зброяй? З узлесся аблюбаваў хату 3-ю з краю і чамусьці самую заможную на выгляд. Зайшоў з вуліцы, не хаваючыся. У двары сустрэла маладая гаспадыня, якая расстаўляла для сушкі тоўстыя снапы проса. І тады Пятро трохі спалохаўся. Залішне заможная хата для такого часу, фіранкі на вокнах, у хляве вішчаць парасяты, на гонтавым даху грэюцца на сонцы пузатыя жоўтыя гарбузы, апетытныя чырвоныя памідоры. Але адступаць не было як. Не папрасіў, а патрабаваў, каб далі паесці. Маладзіца не спалохалася і не пачала, як гэта звычайна рабілі ў той час, калі не ведалі, што за чалавек, адмаўляць, скардзіцца, што ў хаце кавалка хлеба няма. Толькі ухмыльнулася неяк дзіўна. Сарамліва закрыла сакавітыя вусны ражком вылінялай хусткі і запрасіла ў хату. Зняла адзін настольнік, заслала другі з грубейшага палатна, адразу паклала вялікую буханку свежага хлеба, ад духмянасці якога ў Пятра закружылася галава. Ён адразу прагна адламаў вялікі акраец. Жанчына зноў ухмыльнулася. Я вам малака холоднага са склепа прынясу, і я, як наседалі, пагляджу, кудахталі сёння. Прамыкнуў Пятро, набіваючы смачным хлебам рот. Гаспадыня выбегла, Пятро гледзеўся. Хата чыста пабелена, на нікеліраваным ложку гара падушак. На жардзіне завешана прасцяной адзенне. Не баяцца, што немцы забяруць. Ён ведаў, бачыў, што цяпер у сялянскіх хатах пуста. Увесь нажытак схаваны, бо акупанты рабуюць усё, што трапляе пад руку, не толькі хлеб і жывёлу, але і адзенне, палотны, настольнікі, ручнікі, посуд. Ці не да старасты якога-небудзь я трапіў, мільганула думка. І ён праверыў пісталет, падарунак, які Кастусь атрымаў у Маскве в партызанскім штабе, новенькі, безадказны, прыгожы і бліскучы, як цацка.
Раптам у шыбу за яго спіной стукнула, быццам кінулі каменьчык. Ён азірнуўся. Хлапчук год 10, зрабіўшы вялікія спалоханыя вочы, круціў галавой, паказваў рукой на гароды, падаваў знакі, сэнс якіх не цяжка было зразумець. «Уцякай!» «Здаецца, уліп», — падумаў Петро. «Можа, сігануць цераз акно?» Але тут жа адмовіўся ад такога намеру, схапіў буханку, выбег у двор, адтуль на гарод, і тут за хлявом сутыкнуўся твар у твар з ёй, з гаспадыняй, расчырванелай, задыханай, і з мужчынам, заспаным, у пакамечанай сподняй кашулі з вінтоўкай у руках. Жанчына войкнула ад нечаканасці, спрытна сіганула за спіну свайго архангела. Мужчына ўзняў вінтоўку, але ад нечаканасці ён не паспеў даслаць патрон. Пацягнуўся да ручкі затвора. Пятро апярэдзіў яго, выхапіў пісталет, накіраваў на паліцая, але чамусьці адразу не стрэліў, загадаў: «Кідай вінтоўку, сукін сын!» «Кідай!» — завішчала за паліцаевай спіной жанчына. І той, пасінелы ад страху, выпусціў зброю сабе пад ногі. 3 крокі назад. Яны паслухмяна адступілі, рукі ўгору, узнялі рукі. Петро падхапіў з зямлі вінтоўку. «Па партызанскіх законах я павінен вас прыстукнуць, родненькі!» — загаласіла кабета. «Молчать, немецкая сучка! Мало добра нажила! Хотела за мяне получить!» Найбольшая злосць у Пятра была на яе, на гэтую здрадніцу. Але ён адчуваў, што не здолее вось так ва ўпор стрэліць у жанчыну. А на спалатнелага паліцая, які не прамовіў ніводнага слова, чамусьці не адчуваў асаблівай злосці. Лапух нейкі. Нават патрон не даслаў. Мабыць, яна, жонка, прымусіла пайсці ў паліцыю. Не страляў ён, Петро, вось так людзей. І нелёгка гэта забіць абязброенага. Чорт з імі, няхай жывуць, кары сваёй не мінуць. Лажыся! Ляглі. Яна уткнулася тварам яму ў падкаленне, трохі не ў тое месца, якім сядзяць. Петра гэта развесяліла. Ну, як там? Суха ў штанах, ляжаць і не рухацца, пад імі которых галаву пушчу кулю, ад лесу достану. І сёння ж каб кінуў паліцыю, бо май на ўвазе, мы тебе пад зямлёй знойдзем. І Пятроў подбег, кінуўся па гародзе паміж высокага кіяшніку. Каб ён ведаў, каго палажыў, самога начальніка паліцэйскага гарнізона Гусева. Той ужо развітваўся са светам, бо рашыў, што прыйшла яго кара, што партызаны падпільнавалі яго, калі ён спаў у садзе ў палюбоўніцы. І, о шчасце! Партызан злітаваўся. У адрыне, дзе яны часам спалі, стаяла вінтоўка, а мундзір з пісталетам застаўся ў хаце. Гусев па разоры папоўз у двор. Не паспеў Петро дабегчы да сасняку, як з двара прагучалі пісталетныя стрэлы, узнімаючы трывогу. Ім адгукнуўся аўтамат каля школы. І тады Петро пашкадаваў, што адпусціў таго гада. Вылаяў сябе: размазня, слюнця, інтэлігент. Ну што ты скажаш хлопцам? Мінут праз 10 ззаду ў лесе ўжо страчыла некалькі аўтаматаў, прачэсвалі. Глуха бухалі вінтоўкі. Адна куля дзынкнула і зрэзала лазінку зусім блізка. Калі ў вас няма сабак, то насыпьце мне солі на хвост, зларадна падумаў Петро, адыходзячы ўсё далей у глыб перасохлага ў тое лета балота, хоць пад нагамі чаўкала, і дзе-нідзе паміж лазнякоў бліскала чорная і тлустая, як дзёгаць, з чырванаватым адлівам вада воўчых ям.
Пакуль прабіраўся балотам, адкусваў хлеб, думаў, як напалохаў паліцая яго жонку, спамінаў усе падрабязнасці і быў задаволены сабой. Можна лічыць, даказаў, што ён не баязлівец, думаў, як будзе апавядаць пра гэта ў атрадзе. Адчуваў, што калі раскажа, як неасцярожна, сярод дня зайшоў у вёску, дзе размешчаны цэлы гарнізон, наўрад ці пахваліць яго за гэта камандзір атрада Павел Петрович, які па-бацькоўску беражэ сваіх людзей і не любіць неразумных выхадак. Сыну яго, Кастусю, камандзіру разведкі, таму, безумоўна, спадабаюцца. Той любіць рызыкоўныя ўчынкі. Але наўрад ці ўхваляць Кастусі ўсе хлопцы, што ён адпусціў паліцаем. Не ўхваляць. Страціць можна павагу і даверу. Гэта самае страшнае пакаранне ў атрадзе, калі табе не вераць. Што ж сказаць? Схлусіць, што забіў паліцая? Але ж трэба мець сумленне. Не, Павел Петрович бадай ухваліць, калі сказаць амаль праўду. Не ведаў, дзе другія бобікі, блізка, далёка, можа, тут жа на сенавале спалі, а таму не адважыўся страляць, узнімаць шум. Абезброіў, палажыў разору і ходу. Не трэба іграць героя, прыпісваць сабе выдуманыя подвігі. Праўдай большую павагу заваюеш. Прынесу доказ, вінтоўку. Не, вінтоўку не данесу, з ёй удзень небяспечна ісці, прыйдзецца прынесці адзін затвор. А пра Сашу, пра яе што я раскажу, раптоўна пеканула думка. У першую чаргу Кастусь спытае пра Сашу. Горка яму стала, вельмі горка і крыўдна. Не толькі ад страты самага дарагога, што было ў яго жыцці, але і ад абразы. Ніколі яшчэ ён не адчуваў сябе такім зняважаным. Яму здавалася, што Лялькевіч, нягледзячы на тое, што атрымаў па мордзе, недзе смяецца з яго. Можа, разам смяюцца? Не, Саша не можа смяяцца, не можа. Яна нічога не ведае. Петру хацелася, каб Саша не была вінавата ў тым, што здарылася. Ці вінавата толькі ўскосна, яе ўвялі ў зман, зачаравалі, прымусілі. Хацелася, каб Лялькевіч не сказаў пра яго прыход. Ён вось таксама вымушаны будзе маўчаць. Хіба можна пра такое расказаць нават лепшаму другу? Прыйдзецца сказаць, што жонкі няма ні там, дзе працавала, ні ў роднай вёсцы, што яна эвакуіравалася ў пачатку вайны ў савецкі тыл. Прыйдзецца хлусіць. Выбраўшыся з балота, ён апынуўся ў знаёмых мясцінах. Праходзіў тут роўна 3 гады назад. Ішоў усё з-за гэтага ж Лялькевіча. Ужо тады той стаў упоперак дарогі. Няўжо і тады паміж ім і Сашай штосьці было? Няўжо недарэмна ўзнікла яго, Петрова, рэўнасць? Але прадчуванне гэта верная рэч. Аднак все адно яго розум, сэрца, ўся істота не маглі пагадзіцца, што Саша добрая, пяшчотная, чулая, сардэчная, такая прытворная і здрадлівая. Ён успамінаў хвіліны, дні, месяцы свайго жыцця з ёй. Успамінаў свой першы прыезд, потым другі у майскія дні, першую блізкасць і адчуванне найвялікшага шчасця, якое жыло да сённяшняй раніцы. Як жа цяпер ён будзе жыць без гэтага шчасця, без мінулага і будучага, без мары?
І сеўшы адпачыць, ён упершыню заплакаў. Адчуўшы сваю адзінокасць сярод пустэчы сухога балота, дзе сіратліва стаялі абгарэлыя сасонкі. Хутчэй да сяброў, можа, там развеецца, забудзецца гора. Да Дняпра ён выйшаў над вячоркам, прайшоў па беразе, удыхаючы рачную прахалоду з пахамі ілу і рыбы. Лодкі нідзе не было. Плыць ён не адважваўся, адчуваў стомленасць, ды і баяўся прыцягнуць да сябе ўвагу. На тым заходнім крутым беразе паказваліся людзі. В адным месцы дарога падыходзіць да самага абрыву, і там праехалі фурманкі, нагружаныя снапамі ячменю ці пшаніцы, прайшлі жанчыны. Здаецца, ідзе звычайнае жыццё, і людзі заняты мірнай працай. І ўсё-такі трэба асцерагацца. Страшэнна крыўдна хавацца на роднай зямлі. Што ж рабіць? Чакаць ночы? Але шкада часу, ды і плысці ўначы яшчэ больш небяспечна, трэба шукаць дарогу. Пётр пайшоў уніз, хаваючыся ў прыбярэжных лазняках. За паваротам ракі на тым беразе паказаліся белыя будынкі. Ён пазнаў іх. Тое мястэчка, дзе яны часта бывалі з Сашай. Будынкі былая МТС, а крыху далей бальніца, дзе працавала маці Сені Пясоцкага. Зноў наплылі ўспаміны. У вусці маленькай рэчкі, што ўпадае ў Дняпро, ён знайшоў човен, але толькі дакрануўся да яго, як ззаду пачуўся суровы голас: «Эй, ты там! Не ты паставіў, не чапай! Прывыклі да чужога, як да свайго!» Петр адскочыў, каб заняць больш выгадную пазіцыю для абароны. З кустоў высунулася рудая барада, бліснулі калючыя вочы, але Петро ўбачыў, што перад ім не вораг. З гушчару вылез стары гадоў 70, узброены адным сцізорыкам ды зрэзанай лазінай. Праўда, глядзеў ён недобразычліва. Зарослы твар яго быў злосны і хмуры, мацюкнуўся і паўтарыў: «Не ты паставіў, не чапай, не тваё». Петро вырашыў дамовіцца з ім па-мірнаму і лагодна папрасіў: «Перакіньце, дзядуля, на той бок, калі ласка, да сястры да ў заполле». Стары агледзеў яго праніклівым і крытычным позіркам. «А што дасі?» «Што я табе дам? У кішэнях маіх ветер гуляе». 10 марак, заявіў лодачнік. Пятра абурыла такая нахабнасць і прагнасць. Уласна кажучы, не столькі прагнасць, як тое, што стары патрабаваў маркі. Каб ён запрасіў 1000 рублёў, партызан толькі пасмяяўся б. А то маркі. Ці што ж гэта стары чорт? Багацець надумаў? А гэта моя справа. Можа, і разбагацею. Марачнік, які знайшоўся, людзі кроў праліваюць, а ён маркі збірае. Ну дык качіся ты, вылаяўся стары, пагардліва адвярнуўся. Ах ты, псіна старая! Зараз ты мяне заспяваеш інакш. Петро дастаў з кішэні пісталет, перакінуў з рукі на руку, быццам варанёны метал пёк пальцы. Эй ты, марачнік! Глядзі! Магу даць табе марачку залатую, цаны ёй няма, з гэтай вось цацкі. Стары коса паглядзеў на пісталет і моўчкі пасунуўся ў хмызняк. Ты куды? Па вясло? А іншая размова, але я з табой, де вояно вясло, нахіліўся ён. Не ўздумай да немцаў прывезці, калі збіраешся яшчэ багацець.
папярэдзіў Пятроў, скочыўшы ў човен. Ён сеў на носе, трымаючы ў руцэ паміж каленяў пісталет, лодачнік на карме, гроб адным вяслом. Па рэчцы плылі моўчкі. На пясчаным перакаце стары па-маладому выскачыў, падпіхнуў човен. Калі выплылі на дняпроўскі прастор, ён раптам хораша усміхнуўся. Такой усмешкай быццам сказаў ці хацеў сказаць: «А што? Добра я з цябе пажартаваў». Не сказаў. Не, сказаў ён іншае. А я, здаецца, перавозіў цябе ўжо раз. Калі? Не помню, калі, але твар твой запомніўся. Выгляд у цябе вельмі зажураны. На смерць весялей ідуць. Пятро здрыгануўся. Значыцца, гэты самы дзядуля перавозіў яго 3 гады назад, калі ён ішоў ад Сашы пасля таго, калі ўбачыў, як яны гулялі ў валейбол. Саша і той. Пальцы ўпіліся ў рукоятку пісталета. А пукаўку сваю схавай, гаварыў між тым стары. Каб гэта быў я тваім камандзірам, то такую прыпарку прыпісаў бы табе за тое, што ты круціш гэтай цацкай у кожнага пад носам. Дурань ты, брат. Ну, камандзір, пагавары больш. Мне многія хацелі рот заткнуць. Не заткнулі, як бачыш. А як я цябе магу назваць, калі ты самы сапраўдны дурань? Скажы дзякуй за гэта. Пятро усміхнуўся. Вясёлы ты, дзед. Ты ведаеш, як гэта называецца? Стукнуў ён вяслом аб борт. Душагубка. Ты вось трымаеш сваю цацку, а я вось так, човен моцна хістануўся. Ну. Это я тебе папярэдзіў. Дык ты паспеў нукнуць. А каб я адразу, пікнуць не паспеў бы. Пайшоў бы твой пісталет на дно ўслед і сам. Я вяслом по галаве, каб доўга не болтаўся. Я, брат, і ратаваць умею, і тапіць, каго трэба. Пятро адчуў, як пахаладзела патыліца. Ён зразумеў, што ў барацьбе пасярод ракі, каб такая барацьба ўзнікла, ён бездапаможны з усёй зброяй перад гэтым сівым, ускудлачаным, нядужым на выгляд старым. Але разам з тым з'явілася павага да яго і давер. Не 10 марак патрэбны былі старому, а нешта іншае, магчыма, нават пароль. Сваіх адносін да новага парадку стары не выказваў ніводным словам, але Пятро чамусьці адчуў у ім надзейнага чалавека і сунуў пісталет у кішэню. Не будзем сварыцца, мы ж старыя знаёмыя, лепш скажы, ты часам не адтуль? Кіўнуў ён у бок мястэчка, якога адгэтуль з-за ракі за выступам берага не было відаць. Стары ведаў, дзе пераплываць далей ад лішніх вачэй. Пятро пазней зразумеў гэта. З таго, а што? У вас там урач працавала Марыя Сергеевна Пясоцкая. Лодачнік пільна паглядзеў яму ў твар і ўдакладніў. Марія Сергеевна Куцека. Гэта муж у яе быў, Пясоцкі. Ага, працавала і цяпер працуе. Працуе? Дзе? У бальніцы, дзе ж яшчэ? Пры любой уладзе людзі хварэюць. Па-філасофску разважліва сказаў ён і, крыху помаўчаўшы, спытаў: а ты адкуль ведаеш нашу доктарку? Лячыўся ў яе,
схлусіў Пятро, каб не паглыбляцца ў лішнія тлумачэнні. О! Човен уткнуўся носам у пясчаны бераг якраз супраць глыбокага рова. Такія ровы ў высокіх берагах вымываюць вясновыя воды, шукаючы найкарацейшы шлях у Днепро. Каля самай ракі яны глыбокія і шырокія, далей у поле мялеюць, звужаюцца, разгаліноўваюцца, як дрэва. Там, дзе ёсць крыніцы, раўчачкі, жывуць усё лета, але большасць улетку сухія. Пятро зразумеў, што стары знарок прывёз яго да гэтага рова, каб зрабіць больш бяспечным яго далейшы шлях на палявым правабярэжжы. У грудях калыхнулася цёплая хваля ўдзячнасці. Вось ён, які гэты дзед мудры, хітры, асцярожны. Пятро ступіў на чыста вымыты пясок. Прытрымаў човен, бо стары ўжо ўпёрся вяслом у дно, каб адпіхнуцца. Дзякую, дзядуля. Не крыўдуй, што я так. Бог з табой, адказаў той, сумна схіліўшы галаву. Будь здаровы. Будь здаровы і ты, сынок. А калі Пятро адышоў, стары раптам ціха паклікаў: слухай, хлопец, ты да доктаркі? Будь асцярожны, у школе немцы. Пятро павярнуўся, кіўнуў галавою. Разумею, дзякую. Ён помніў, што школа недалёка ад бальніцы, цераз вуліцу. Упэўненасць старога, што ён прабіраецца ў мястэчка, навяла на думку наведаць Сеневу маці. Але ён павінен зайсці да яе абавязкова. Это патрабуе памяць Сені, іх дружба. Пятро спыніўся ў задуме на дне былога ручая, на белым утаптаным пяску. Паабапал на схілах рова раслі каліна, шыпшына, яшчэ нейкія густыя і калючыя кусты. Убачыўшы на пяску свае сляды, партызан збочыў, прадзіраючыся праз кусты. Падняўся па схіле ўгору, агледзеў поле, пустое і маўклівае, і лёг у кустах над абрывам. Заходзіла сонца. Рака была ўжо ў цені крутога берага. На верхавінах лугавых траў гарэлі апошнія праменні, уніз па цячэнню адзінока плыў човен, недзе далёка рыкала карова. Лёгкі ветер прынёс пах пераспелай збажыны, закружылася галава. Трохдзённыя пераходы кіламетраў по 50 бессоння, перажыванні гэтага дня моцна знясілілі. Нейкі час Пятро нібы павольна правальваўся ў глыбокую яму, дзе згушчалася цемра, глухлі гукі, згасалі думкі, як вуголля дагарэўшага вогнішча, і рабілася лёгка і хораша. Але раптам зноў зляцеў на паверхню. Сапраўды цямнела, ў неба загарэліся зоркі, унізе каля ракі збіраўся туман, у галаве стало ясна, быццам добра адпачыў, зноў завірыліся думкі. Так, я наведаю яе, мы разам паплачам над яе, над маім горам. Ёй, маці, можна сказаць пра ўсё, бо толькі любоў маці сапраўды мацней за смерць. Нішто ў свеце не можа яе астудзіць, пахіснуць. Але навошта мне быць вестуном гора? Разбураць апошнюю надзею. Няхай спадзяецца, верыць. Так ёй будзе лягчэй жыць. А я магу ўмацаваць гэтую веру, калі перадам прывітанне ад Сені, скажу, што ён застаўся на батарэі. Да не, я не змагу так хлусіць, я выдам сам сябе. Да і навошта?
Ад гэтай страшнай праўды нікуды ёй не дзецца. Яна ўсё роўна прыйдзе да яе. Прыйдзе разам з вызваленнем, перамогай, тады ёй будзе яшчэ цяжэй, калі навокал будзе радасць. Няхай цяпер. Калі гора ва ўсіх, лягчэй перажыць і ўласнае гора. Яна мужная жанчына, урач. Няхай больш будзе ў яе сэрцы нянавісці да ворага. Думкі рваліся, як нетрывалыя ніткі, а на чорным небе загарэліся новыя зоркі. Яны перашкаджалі думаць, зорак стала безліч. Вось яны калыхнуліся, заскакалі з месца на месца, і ён таксама калыхнуўся і некуды паплыў, гойдаючыся, як на хвалях. Не, ён павінен ісці. З натугой падняўся, бо ногі здранцвелі. Забалелі грудзі ў тым месцы, дзе былі раны. Пасля ён доўга ляжаў яшчэ недалёка ад мястэчка у недаспелай грэцы, ад якой пахла мёдам. Адтуль у цемры безмесячнай ночы быў відаць белы будынак бальніцы з адзіным цьмяным агеньчыкам, мабыць, у дзяжурным пакоі. Але трывожылі гукі, што даляталі з мястэчка, прыглушаная музыка, галасы і спевы. Камусьці дужа весела. Калі гэта немцы ў школе, разважаў Петро, тым лепш для мяне, больш весялосці, менш пільнасці. Дзе ў іх могуць стаяць вартавыя? Каля школы, вядома, каля бальніцы? А навошта вартаваць хворых? Над абрывам, каб сачыць за тым лясным берагам, адкуль могуць прыплыць партызаны? Але ўсяго Днепра не загародзіш, не хопіць вартавых. Я пераплыў удзень, ды і мястэчка не абгародзіш штыкамі. Петро помніў драўляную хаціну за бальніцай, у якой жыла Марыя Сергеевна, паказвала аднойчы Саша, калі яны праходзілі міма, нават звала зайсці пазнаёміцца з урачом, але ён пасаромеўся. Ды і Сеня неяк расказваў, што маці ўвесь час баялася, каб іх хаціна вясной ці пасля добрага ліўня не апынулася ў Днепры. Ён поўз па грэцы па калючым іржышчы праз межы з сухім пустазеллем. Як многа стала межаў. Раз-пораз спыняўся, прыпадаў вухам да зямлі. Зямля маўчала, гукі былі ў паветры, чужая музыка, чужыя спевы і п'яныя выкрыкі. Балююць гады, а? Яны злавалі гэтыя гукі, напаўнялі сэрца гневам. Гранату б вам туды, паразіты. Калі дапоўз да рэшткаў былой агароджы і пачуў смурод прыбіральні, яшчэ больш узлаваўся і абразіўся. Ворагі смела балююць, а ён мусіць паўзці па роднай зямлі, каб убачыць маці друга, сказаць, што загінуў яе адзіны сын. Даволі. Петро падхапіўся на ногі. Калі тут бальніца, то ў прыбіральню ходзяць хворыя, і на таго, хто будзе ісці адгэтуль, не павінны звяртаць асаблівай увагі. Падмацаваўшы сваю злосць такім лагічным разважаннем, ён на поўны рост, але павольна, як ходзяць хворыя, рушыў да хаціны, якая чарнела збоку белага будынка бальніцы. Ды раптам угледзеў тых, што весяліліся. На другім баку вуліцы ў школе, небачнай за густымі прысадамі, было адчынена адно шырокае акно. Іншыя вокны былі, відаць, замаскіраваныя, а толькі гэтае смела глядзела ў ноч,
праз бальнічны двор за раку на луг і далёкі лес, як бы кідаючы выклік тым, хто хаваецца там у лесе гаспадарам зямлі. Так здалося Пятру, і ён ажно закалаціўся ўвесь. У вялікім класным пакоі, можа, у тым, дзе вучыўся Сеня, танцавалі фашысты. Дык хіба можа ён, партызан, прайсці міма? Хіба можа прыйсці да маці з адным сумным паведамленнем аб смерці сына? З гранатай у кішэні ён не мае права паглядзець, як весяляцца ворагі, і пайсці далей. Калі ўжо рызыкаваць, дык толькі так, каб адпомсціць за Сеню, за сябе, за Сашу, за ўсё тое светлае, што страчана і растаптана. А калі ён, можа так здарыцца, не прыйдзе да маці Сені, няхай яна даруе. Пятро павярнуўся назад у поле, адышоў паволі, потым, нахіліўшыся, пабег, перабег дарогу і па-за гародамі, за школай было некалькі хат, падкраўся да прысад маладых таполяў, лісце на якіх і ў гэтую ціхую, бязветраную ноч спалохана трапятала. Школьная агароджа была не кранутая, не тое, што бальнічная, і нават умацаваная, зверху абнесена калючым дротам. Безумоўна, можна пералезці цераз дрот, але Пятро пабаяўся, што на ім зроблена сігналізацыя, і папоўз уздоўж агароджы, шукаючы якой-небудзь шчыліны. Умацаваліся сволачы. В адным месцы ў лагчынцы штыкеціны былі крыху падняты ад зямлі, Пятро падкапаў рукамі і пралез. У школьным садзе, праз які ён прабіраўся, стаяў густы водар спелых яблык. У галоднага хлопца ажно пацякла сліна, нестерпна захацелася падняцца і сарваць хоць адзін яблык, але ён перамог такую спакусу. Вось і будынак школы, нізкі, доўгі. Над дахам узнімаюцца ўзорнае неба, чорныя пікі таполяў. Пятро прыслухаўся. Знадворку ціха. І ў школе сціхла музыка. Ці не разыходзяцца, падумаў ён з трывогай. Трымаючы ў левай руцэ пісталет, у правай гранату, ён шпарка прабег апошнія метры, прытуліўся да цёплай сцяны, ад якой пахла нагрэтай смалой. Не, яны не разыходзяцца, яны рагочуць. Няхай парагочуць яшчэ хвіліну, многім з іх больш не прыйдзецца рагатаць на гэтым свеце. Не адрываючыся ад сцяны, ён асцярожна пасунуўся уздоўж яе да вугла. Шырокая палоса святла лягла на дорожку, пасыпаную жоўтым пяском, на акуратна падстрыжаны куст бэзу, на брамку. Пятро ўбачыў усё гэта в адзін міг, асабліва брамку, адразу адзначыў, што на ёй, над ёй няма калючага дроту, а яшчэ ўбачыў, якое дзіўнае ў святле лісце таполяў. Не зялёнае, а срэбна-алюмініевая, як луска рыбы. Абышоўшы ганак, ён апынуўся каля адчыненага акна, зазірнуў пакой. Яны сядзелі за сталом, падымаючы чаркі. Пятро палічыў: 6 афіцэраў, 2 дзяўчыны. Адна залівалася п'яным смехам, другая з гуллівай сур'ёзнасцю гаварыла свайму суседу, ківаючы пальцам: «Я вас пакараю, ота! Колькі разоў я вам паўтарала, па-руску трэба казаць не девкі, а девушкі. Вам не даравальна, вы не густаў, які ні бэні-мэні кукарэку». Пятра перасмыкнула ад гэтых слоў: «Шкуры продажныя, а не девушкі. Wollen wir Deutsch sprechen, liebe Mädchen!» — закричаў афіцер, паднімаючись.
«Айнентост аусбринге». «Это ты, Генрих?» — пачуў Петро ззаду ціхі голас. Ён уздрыгнуў, не кінуўся ўцякаць. Спакойна ўзняў руки над галавой, вырваў чаку і па-жаночаму з-за левага пляча шыбнуў гранату ў пакой на стол. Тады толькі адскочыў цень пад таполі. Выбух пагасіў святло. Петро кінуўся да брамкі, моцна піхнуў яе, яна з трэскам адчынілася. Ён выскочыў на вуліцу і пабег у поле, але крокаў праз колькі спатыкнуўся, падумаў, няўжо я так стаміўся, падхапіўся, але хутка зноў спатыкнуўся, быццам невядомая сіла штурхала ў спіну, адчуў сяродку гарачыню. Ранены? Чым? Калі? Відаць, стрэл вартавога прагучаў адначасова з выбухам, а таму ён не пачуў яго. Чамусьці прыйшла думка, што ратунак не ў полі, куды ён бяжыць, а там, за Днепром. Сабраўшы апошнія сілы, ён кінуўся туды праз бальнічны двор. На момант з'явілася адчуванне надзвычайнай лёгкасці. Здавалася, што ён не бяжыць, а ляціць. І, можа, вось так, скочыўшы з абрыву, пераляцець Днепро. Хутчэй бы толькі абрыў, хутчэй. Ды тая сіла, што спачатку штурхала, пачала раптам цягнуць назад, як бы жадаючы паваліць на спіну. Ён павярнуўся з намерам адбіцца, ударыць нябачнага ворага пісталетам, стрэліць яму ў твар, але перад вачамі шуганула чырвона-зялёна-жоўтае полымя, быццам паўночнае зянне сарвалася з недасяжнай вышыні і падае проста на яго. Ён адхіснуўся, закрыўшы твар рукамі. На досведку Лялькевіч дабраўся да лагера. На ўзлеску яго спынілі вартавыя. Ужо тады, калі ён, стомлена кульгаючы, пачаў па-камандзірску трывожыцца, няўжо спяць, а можа, зняліся. З маладога дуба сыпанулі буйныя кроплі расы, і летне на галаву яму зваліўся чалавек, прыставіў ствол вінтоўкі да грудзей. «Хвіліначку, шаноўны пан, ёсць размова». Хлопец быў незнаёмы. «Папаўняецца атрад», — задаволена падумаў Лялькевіч. У вачах вартавога скакалі гарэзлівыя чорцікі ад прадчування цікавай размовы з варожым агентам. «У такі ранні час добрыя людзі спяць, шаноўны». Лялькевіч усміхнуўся. Вартавы нахмурыўся, намерваючыся, мабыць, праявіць усю сваю суровасць. Але яму перашкодзілі. Голас ззаду загадаў: «Апусці вінтоўку. Свой». Лялькевіч павярнуўся і ўбачыў аднаго з ветэранаў, з тых партызан, якія прыйшлі ў лес разам з ім у самым пачатку вайны. «Добрай раніцы, таварыш камісар». «Здаров быў, Карней Петрович». Владимир Иванович узрадавана паціснуў партызану руку. «Дзед дома?» «Дома». Малады вартавы збочыў, стаў каля дуба, прыставіўшы вінтоўку да нагі. Ён не ведаў гэтага кульгавага чалавека. Але калі той ідзе проста да дзеда, і старыя называюць яго камісарам, значыцца, не абы хто. «З горада», — сказаў Карней, кіўнуўшы на навічка, калі адышліся крыху. «Наша папаўненне», — падумаў Лялькевіч, азірнуўшыся, каб запомніць твар чалавека, які апынуўся тут дзякуючы рабоце, якую ён вёў са сваімі памочнікамі. Яму хацелася прыйсці непрыкметна, каб нікога не будзіць, прымасціцца дзе-небудзь на возе ці ў пустым будане, адпачыць, бо моцна ныла натруджаная за немалую дарогу нага. Але і ў такую рань у лагеры спалі не ўсе.
Толькі што вярнулася з начного паходу група разведчыкаў. Гэтыя партызанскія гвардейцы не толькі яго былыя падначаленыя, але і асабістыя сябры. Убачылі, ад іх не схаваешся, загарланілі на ўвесь лес. Камісар, Володя, Владимир Иванович. Адразу абвялі вянком рук, ціскалі, ляпалі па плячах. У госці ці назаўсёды, цішэй вы пабудзеце людзей. Людзі, якія гэта людзі, соні, даволі ім пухнуць. Рады, што камары адышлі. Крук во якую морду наспаў, а? Яго з пушкі не разбудзіш. Слухай, плюнь ты на сваю культяпу. Давай назад у атрад, а? Мы табе тачанку зробім з кулямётам. Ён там да такой маладзіцы прыліп. Ого, маладзіца-фельчарыца. Жаніўся? Адкарміла яна цябе, хутка пуза адрасце. Як і дзе ён лячыўся, чаму затрымаўся, пра тое ведалі нямногія ў атрадзе. Але гэтыя чэрці-разведчыкі ўсё пранюхаюць. Галоўнае, шмат што могуць вытлумачыць па-свойму. Таму Лялькевіча крыху занепакоілі асобныя рэплікі і жарты. Але ж і майстры вы языкамі менташыць. Вам бы не ў разведцы быць, а ў эстрадзе, сказаў ён як бы жартам, але з папрокам. Не балбачыце лішняе. О, камісар, ты забыўся, што такое разведчык. Гэта ж найлепшы акцёр. Владимир Иванович сам добры акцёр. У цэнтры лагера з зямлі вылезла галава Чарнамора, такая ж казачная барадзішча, толькі шлема не хапала. Здавалася, дзьмухне зараз і ўзнімецца віхура. Але галава крыкнула звычайным чалавечым голасам: «Дажора! Што за кірмаш у цябе там? Дед!» Разведчыкі па адным пачалі знікаць. Толькі камандзір іх, Генка Дажора, высокі хударлявы, з валасамі лёнам і дзявочым тварам, да якога брытва дакраналася раз у тыдзень, застаўся побач з Лялькевічам. Не спіцца, деду. Ад такога шуму ўвесь лагер мог падняцца. Дед, камандзір атрада Макар Піліпенка, убачыў Лялькевіча і адразу вырас у поўны рост, выскачыў, як той асілак з бутэлькі. Насілка, праўда, ён быў малападобны, але бараду меў па пояс. Босы, в адным армейскім галіфе і бруднаватай майцы, ён пайшоў насустрач Лялькевічу, шырока расставіўшы рукі, абняў шчыра, заказытаўшы вуха і шею барадой. «Володя, друг!» І ўстрывожаным шэптам спытаў, што здарылася. «Але ж і памяло ты адрасціў», — пажартаваў адказ Лялькевіч. Піліпенка хутчэй цягнуў яго ў зямлянку. Барадаты камандзір, якога звалі дзедам, не толькі партызаны, але і навакольнае насельніцтва і немцы, у сапраўднасці быў зусім малады чалавек, аднагодак Лялькевіча. Яны многа год ведалі адзін аднаго. Піліпенка працаваў прапагандыстам райкама партыі. Пасябравалі ў атрадзе самааховы, калі лавілі нямецкіх парашутыстаў. Камандзірам атрада быў начальнік райміліцыі. Яны абодва яго намеснікамі. Калі пры набліжэнні немцаў райкам даў загад стварыць з лепшых людзей ядро партызанскага атрада, начальнік міліцыі адлучыўся па службовых справах. Лялькевіч і Піліпенка з дзясяткам надзейных хлопцаў, камуністаў і камсамольцаў перабраліся з правага берага Днепра ў лясное міжрэчча. Праз нейкія 2 месяцы іх атрад стаў самым буйным у гэтым раёне.
З самага пачатку яны мелі сувязь са сваім сакратаром райкама, які ўзначальваў другі атрад у паўночнай частцы раёна на правабярэжжы. Пазней ім было даручана звязацца з гомельскім падпольным гаркамам і з атрадамі, якія дзейнічалі ў паўднёвых лясах Гомельшчыны. Здавалася б, па логіцы належала матэматыку Лялькевічу стаць камандзірам, а прапагандысту Піліпенку камісарам. Але атрымалася наадварот. З першых жа дзён і Лялькевіч і ўсе астатнія ўбачылі, што Макар народжаны, каб камандаваць, арганізоўваць і весці людзей у бой. А Владзіміру Івановичу больш падыходзіла роля палітычнага настаўніка-выхавацеля. Шчырая ў іх была дружба, сапраўдная, такая, што яднае на ўсё жыццё. Таму Піліпенка вельмі ўзрадаваўся, убачыўшы сябра, але адначасова і ўстрывожыўся. Лялькевіч сам у атрад прыходзіў рэдка. Макар, скажы, ты хоць фотаздымак сваёй брыгады зрабіў? Это ж, ведаеш, паказаць некалі. Во, быў дзед у 26 гадоў. У цябе і ў 100 такой барады не будзе. Ты маёй барады не чапай. Упэўнены, што выключныя абставіны прывялі Лялькевіча ў атрад, камандзір зачыніў дзверы, каб той хутчэй пачаў расказваць. Праз маленькую адзіную шыбку цадзілася скупое ранішняе святло. Навошта ты зачыніў? Дыхаць няма чым. Лялькевіч піхнуў цяжкія, як у склепе, дзверы рукой. Палюбіў ты прастору. Ну не цягні кота за хвост, не люблю. Сапраўды нічога не здарылася, ці ты прыкідваешся? Даль Бог, нічога асаблівага для ўсіх нас. Хіба для лёсу 2-3 чалавек. Лялькевіч з цікавасцю агледзеў зямлянку. Вось дзе з Піліпенкі вылез прапагандыст, арганізатар раённага музея. Зямлянка, што выстаўка народнага мастацтва. Ад столі да падлогі ўся завешаная саматканымі дыванамі, дарожкамі, посцілкамі, ручнікамі, настольнікамі з беларускімі, украінскімі арнаментамі. Нават навалачкі на падушках вышываныя, як у багатых нявест. Дзе ты такога добра нахапаў? Фу, чорт, ты са мной гаворыш, як з паліцаем якім нахапаў. Нямецкую пошту хапнулі. Пасылачкі заваёўнікі адсылалі з такім добром. Экзотыка! Прачнуўся камісар атрада Капыткоў, які замяніў Лялькевіча, калі яго раніла. Камісар чалавек сталы, гадоў на 15 старэйшы за камандзіра, з прыкметнай сівізной на скронях, шыракаскулым выразным тварам. Ён стары армеец, мае саліднае званне батальённы камісар, акружэнец. Да атрада далучыўся ўвосень з групай байцоў. Разумны, адукаваны, з багатым вопытам, але, як многія старыя вайскоўцы, залішне самаўпэўнены і самалюбівы. Даведаўшыся, што атрадам камандуе чалавек, які 3 гады назад вярнуўся з арміі ўсяго з 2 трохкутнічкамі на пятліцы, Капыткоў праз тыдзень патрабаваў перадаць камандаванне яму. Тады Лялькевіч моцна з ім шчапіўся. Прыйшлося ўмяшацца падпольнаму райкаму і далікатна пагутарыць з батальённым камісарам. А, Лялькевіч, здароў! Прадзіраючы вочы, прагудзеў Капыткоў. Добрай раніцы, Сергей Миколаевич. Які ветер цябе прынёс? Лялькевічу не спадабалася, як ён спытаў. Нельга сустракаць такім пытаннем чалавека, які вярнуўся дадому ў родную сям'ю. Владимир Иванович не адказаў.
Піліпенка паспяшаўся загладзіць няёмкасць. Добрая душа. Ён перажываў, калі паміж яго людзьмі ўзнікала непрыязнасць. Ты ведаеш, звярнуўся ён да Лялькевіча, у нас ёсць трывожныя звесткі. Таму мы такія наэлектрызаваныя. У Гомелі правалы. Праўда, здаецца, не ў тых групах, з якімі звязаны мы. Праз цябе і тваіх падпольшчыкаў. Але многія групы маюць сувязь паміж сабой. Вось і кальнула, брат, калі я ўбачыў цябе. І Сергей Миколаевич. Аб правалах я чуў, сказаў Лялькевіч. Мы прынялі захады, каб засцерагчыся. Капыткоў узняўся на ложку, упёрся рукамі ў калені, цяжка закашляўся. З вясны яго душыў астматычны бранхіт. Хочуць паралізаваць все адразу, праз кашаль, сказаў ён. Але націскаюць гады. Падступілі да Сталінграда, пруць на Каўказ, і тут. Адкуль у іх чарцей сіла? Панатыкалі гарнізону ўсюды, асабліва ў нас, у міжрэччы. У кожнай прыбярэжнай вёсцы нямецкі гарнізон. Дзе былі румыны, мяняюць, не давяраюць. Якога д'ябла ім трэба тут? Не можам зразумець. Ці то яны хочуць суднаходства развіваць, ці нас у клешчы ўзяць, каб прыціснуць да ракі і патапіць. Калі ў іх такі намер, дурні іх камандзіры. Ты ведаеш, чым мы адказваем ім? Маленькія вочы над дрэмучай пораслю барады радасна заблішчалі. Піліпенка панізіў голас і нахіліўся да Лялькевіча, які сядзеў на яго ложку і адвязваў свой пратэз, каб даць адпачыць на зем. Аб'ядноўваемся ў брыгады. Але у партызанскія брыгады. Наш чацвертак ужо камандзір брыгады. Аб нас яшчэ не вырашана, куды. Можа, мы зробімся ядром асобнай брыгады. Будзь упэўнены, дзед яшчэ можа быць камандзірам брыгады. А што? Жартаўліва прыняў ён важную паставу і пагладзіў бараду. З такой барадой я далёка магу пайсці. Капыткоў дакорліва паківаў галавой. Лялькевіч масіраваў натруджаную нагу. Баліць? Спачувальна спытаў Піліпенка. Капыткоў закурыў нешта пахучае. Лялькевіч здзівіўся, бо ведаў, што батальён і камісар не курыў раней. Траву нейкую дзед параіў. Памагае. І ўдакладніў. Не наш дзед, сапраўдны. Лодачнік на Дняпры. Камандзір засмяяўся. Чуў, Володя? Я дзед не сапраўдны. Камісар не прызнае маёй барады. Лічыць, што незаконна вырашчана на прыватнай сядзібе. Лялькевіч ведаў, Макар жартуе ад паўнаты пачуццяў. Шчыра і проста, а Капыткоў нахмурыўся. Відаць, яму здалося, што той намякае на яго колішнюю прэтэнзію на камандзірства. Аднак чаму ты дагэтуль маўчыш? Думаю аб сапраўдных і несапраўдных, усміхнуўся Владимир Иванович. З'явіўся сапраўдны Шапятович. Піліпенка свіснуў. Камісар папярхнуўся пахучым дымам і закашляўся зноў. Аказаў нічога асаблівага. Адкуль? Не ведаю. З'явіўся учора на досведку, я ўмываўся. Рано ўстаеш. Убачыў мяне. Пазнаў. Лялькевіч растлумачыў Капыткову. Мы сустракаліся там, у Заполлі, калі ён прыязджаў да Сашы. І тады ён са мной быў не вельмі ветлівы. Відаць, меў падставы.
Не блазнуй, Макар. А цяпер можна зразумець, што ён падумаў. Размова была кароткая. Прысмактаўся, кажа, сукін сын. І ўсё. Калі не лічыць невялічкага фізічнага дзеяння, ад якога, бачыш, якія ў мяне нос і губа. Ды ну, вот чорт, а я падумаў, адкарміўся так. Больш ніхто яго не ўбачыў. Сігануў на гарод і як скрозь зямлю праваліўся. Я не мог не сказаць Сашы, яна паўдня яго па лесе шукала. Я паабяцаў ёй знайсці. Дапамажыце, таварыш. Капыткоў хмыкнуў. Романтыка. Дзе ты яго знойдзеш? Лялькевіча абурыла гэтае хмыканне і гэтае недарэчнае слово. Прычым тут романтыка? Прычым, памкнуўся ён спытаць па-мужчынску, але рука сябра лягла на плячо і прыціснула да ложка. Вось за гэта абодва яны недалюблівалі сталага і ваенна адукаванага батальённага камісара. Лялькевічу здавалася, што за ўзнёслымі словамі аб народзе і аб сваёй любві да яго, вялікага і мудрага народа, камісар часам не заўважаў людзей у іх штодзённай чалавечай сутнасці. Перажыванні, пачуцці, асаблівасці таго ці іншага байца, камандзіра цікавілі яго толькі з адной мэтай, як іх можна выкарыстаць для выхавання ўсяго палка, атрада, для выхавання народа. Все іншая романтыка. Слова гэтае ад яго чулі не ўпершыню. Не, дарагі Сергей Миколаевич, гэта не романтыка, сказаў Лялькевіч праз сціснутыя зубы. Калі жанчына рызыкавала не толькі сваім жыццём, увесь народ рызыкуе жыццём, не толькі сваім жыццём, паўтарыў Лялькевіч, але жыццём дзіцяці. Нарэшце жаночым гонарам, каб ратаваць партызана. І калі яна так берагла сваю любоў да мужа, не крывіцеся. У такой романтыцы вялікая сіла. І вось цяпер ад таго, як вырашыцца гэтае недарэчнае непаразуменне, залежыць яе лёс, яе будучае шчасце. Я не магу заставацца абыякавым да такога чалавека. Нарэшце, дзейнасць нашай групы, дзе ты думаеш яго шукаць? Лягчэй знайсці іголку ў стозе. А можа, ён зусім, Піліпенка тузануў сябе за бараду. Наконт зусім не будзем, Сергей Миколаевич. Паліцай прыйшоў бы не ў той час і не з таго боку. Безумоўна, наш хлопец, партызан, відаць, з перакінутых за фронту. Добра, Володя. Пашукаем. Сёння ж пашлю да ўсіх суседзяў разведчыкаў. Гэтыя арлы пад зямлёй знойдуць. Ён высунуўся з зямлянкі, крыкнуў: «Дзяжурны, дажору сюды!» Камандзір разведкі з'явіўся ў момант, быццам чакаў недзе побач за 2 крокі, ускочыў, казырнуў па-вайсковаму, а пасля зняў сваю старенькую кепку. Апрануты ён быў вельмі па-цывільнаму. Шаранькі пінжачок з караткаватымі рукавамі, працёртымі на локцях, залатаныя на каленях штаны, мокрыя ад расы чаравікі. Что ты не ідзеш дакладваць, дзе твае пеўні высыпаліся сёння? Якіх дзяўчат мацалі? Руднянскіх, дятлавіцкіх? Таварыш камандзір. Не вельмі памацаеш, усюды гарнізоны. Што ў астраўках? Каля 40 паліцаяў, 17 немцаў, 2 кулямёты, 1 танкетка. Танкетка? Во гады, а? Што ж, няхай будзе танкетка.
І Піліпенка растлумачыў Лялькевічу. Вырашылі ўдарыць па гэтым гарнізоне пад святога Спаса, каб яны адчулі, што не вельмі мы іх спалохаліся. Што яшчэ? Учора ў дзень нехта шлёпнуў старасту Карповіча. Туды яму і дарога гаду. Але хто гэта апярэдзіў нас? Не па-суседску працуюць суседзі, наш падсудны. А поўначы згарэла школа ў мястэчку. Гарнізон Гюнтера, які кляўся галавой, што зловіць дзеда. Быў бой, стралялі. Саша Кудладж назіраў з-за ракі. Толькі што прыляцеў адтуль. Шкадуе школы. Ён вучыўся там. Лялькевіч, які моўчкі слухаў сур'ёзны даклад камандзіра разведкі і жартаўлівыя рэплікі дзеда, сказаў: «Слухай, Макар, ты ведаеш, што я надумаў зараз? Гэта яго работа. Чыя? Шапятовіча, стараста і школа. Помсціў па дарозе. Ты думаеш? Мне так здаецца. Адчуваецца рука, якая саданула мне ў пераносіцы. Вось так, з налёту, доўга не думаючы. Стараста, можа быць, а школа? Гэта не пад сілу аднаму чалавеку, сумніўся камісар. Вы ж чуеце? Бой быў. Не вёў жа яго адзін чалавек. Піліпенка задумаўся, разгладжваючы бараду, потым рашуча сказаў: «Всё роўна. Пашукаем і за ракой. Не пажадай адразу многа». Гэта амаль евангельскае заспакаенне суцяшала нядоўга, толькі ў пачатку мела магічную сілу. А ўжо ўвечары, калі Владимир Иванович пайшоў у атрад, Саша адчула, што няма ёй спакою. Мало той радасці, што Петя жывы, здаровы, духам дужы і сэрцам чысты, як сказаў Алексей Сафронович. Каб такая вестка прыйшла здалёк, іншая рэч. А калі сам ён быў тут, у двары побач, і пайшоў немаведама з якімі думкамі пра яе, хіба можна спакойна чакаць? Дурны, Божа мой, які дурны, шаптала яна ўначы, сціскаючы кулакі ад злосці. Я не ведаю, што зраблю табе за такое глупства. Ну як ты мог падумаць, вар'ят, вы дура нераўнівы. Але праз момант злосць уступала месца пяшчоце, і Саша клікала яго: «Петя, родны мой, верніся. Прыйдзі яшчэ раз, паглядзі на дачку». Яна замірала, слухаючы кожны шорох на двары, чакала, была ўпэўнена, што ўначы ён прыйдзе зноў. Ён ведаў, што побач паліцая і не мог прыйсці ўдзень. У паўдрымоте, у гарачым трызненні яна прыціскала яго галаву да сваіх грудзей, цалавала яго вусны вочык, казала самыя ласкавыя словы, а таму рабілася яшчэ больш балюча, калі яна прачыналася і пераконвалася, што яго няма. За ноч яна зблажэла, хадзіла як цень, як прывід. Поля і Даніла не зводзілі з яе вачэй, як з цяжка хворай. У наступную ноч сны былі страшныя, кашмарныя. Петя трапляў да фашыстаў, яго білі, катавалі. А Лялькевіча ўсё не было. Саша пачала сумнявацца, што ён шчыра шукае Петю. Успомнілася, як ён вясной пад паветкай абняў і пачаў цалаваць яе. Яна адпіхнула яго, а потым пазней, калі яны раскарчоўвалі дзялянку пад проса і селі палуднаваць, ён сказаў: «Саша, я хачу, каб вы ведалі. Жыццё наша салдацкае, ўсё можа здарыцца. Я кахаю вас. Кахаю даўно, яшчэ з-за полля. Прабачце за той парыў.
Я нічога не патрабую, ніколі не абражу вас, але каб вы ведалі. Ён казаў вы, хоць звычайна яны даўно звярталіся адно да аднаго на ты, нават і тады, калі заставаліся без сведкаў. Ёй стала шкада сябе, Петю, яго Лялькевіча. Хацелася плакаць. І яна нічога не адказала, адвярнулася, і ён пачаў прагна піць з біклагі квас, быццам гарэла ўсё нутро. Ёй не хацелася думаць пра Лялькевіча кепска, але ў бяссонныя ночы чаго толькі не трызнілася. Нават падумала, што ён мог сказаць Петю нешта крыўднае, абразлівае, таму той ударыў яго і знік так паспешліва. Праўда, ёй тут жа зрабілася сорамна за такое падазрэнне. Не такі чалавек Владимир Иванович. На трэці дзень суседка Аксана сказала: «Што ты, дурная, марнуеш сябе? Ідзі да яго, памірыцеся, ці малая лаялася са сваім. Павер майму слову, ён там у будзе таксама мучаецца. Ідзі!» Слова гэта як бы схамянула Сашу. «Я ведаю», — сказала яна Поле і Даніку, калі суседка пайшла, дзе яго шукаць. Ён заходзіў да Ані. «Я павінна пайсці туды». Поля ледзь утрымала сястру, каб тая не кінулася напроціў ночы, так яна пераканала сябе, што толькі там можна натрапіць на Пецю след. Так яна пераканала сябе. На досведку Саша пабегла. Дакументы ў яе былі, часта хадзіла ў горад па заданню арганізацыі. За гэты час яна прывыкла да немцаў і даўно ўжо не мела таго страху, як у пачатку вайны. Аднойчы ў Гомелі яе нават затрымалі і прывялі ў камендатуру, і яна адказвала на ўсе пытанні смела і хітра. Але паблізу таго месца ў Міжрэччы, дзе ў пачатку вайны іх за ней хацелі расстраляць парашутысты, Саша зноў адчула страх. І дзіўная рэч. Ён больш не пакідаў яе і ў лесе, і ў полі, і нават у вёсцы, праз якую ішла. Гэта быў нават не страх, а прадчуванне нечага нядобрага. Яна баялася сустрэчы з немцамі і хутка сустрэлася з імі. На беразе Днепра яны выскачылі з кустоў з засады, чалавек 8 абкружылі, наставілі аўтаматы на бяззбройную жанчыну з маленькім вузелком у руках, у якім былі акраец хлеба, паўдзесятка яблык ды фунт солі, несла ў падарунак Ані. У Сашы ёкнула сэрца. Немцы нешта злосна гаварылі пра партызан, глядзелі на яе ваўкамі, вырвалі з рук вузелок і трымалі яго з перасцярогай, ці не міна там. Адзін балюча штурхануў яе аўтаматам плячо, нарэшце пасадзілі ў човен і пад вартай 2 салдат павезлі ў мястэчка. У човне Саша з палёгкай уздыхнула. Плылі ў мястэчка, дзе многія ведаюць яе. Прыгадаўшы той час, калі яна прыходзіла сюды з Пецем, Саша нават пачала любавацца знаёмым дняпроўскім прасторам і забылася на страх. Толькі калі ўбачыла, што лодка прыстае каля бальніцы, сэрца забілася зноў, але ўжо інакш. Узышлі па вузкай сцежцы на кручу, і першае, што кінулася ў вочы, свежае папялішча на тым месцы, дзе стаяла школа. Сіратліва і страшна, як прывіды, узвышаліся белыя печы і абгарэлыя чорныя таполі, а бальніца цэлая, ўсе 3 будынкі. Сашу павялі да галоўнага корпуса, дзе яна ляжала, калі нарадзіла Ленку. «Партызан», — сказаў адзін канвойны вартавому каля бальніцы.
О, здзівіўся той і накіраваў на яе аўтамат. І раптам Саша ўбачыла Марыю Сергеевну. Тая выйшла з другога будынка старой бальніцы, дзе да вайны размяшчалася амбулаторыя, выйшла як урач у белым халаце, у касынцы з чырвоным крыжам, все такая ж, як год назад, хіба толькі з твару пастарэла. Саша крыкнула: «Марыя Сергеевна!» Тая глянула і адразу пазнала: «Саша, друг мой!» Вамкнулася да яе, але вартавы спыніў рухаў аўтамата. «Марыя Сергеевна, я ішла да вас, да Аніка падведаць, а яны затрымалі, наскочылі на тым беразе, як Бог ведае на каго. Скажыце ім». На ганак выйшаў малады прыгожы афіцер. «Вас іст лос». Канвойныя выцягнуліся, пачалі дакладваць. Афіцер сярдзіта нешта спытаў. Канвойныя яўна разгубіліся, пачалі апраўдвацца, перабіваючы адзін аднаго. Афіцер крыкнуў на іх. Тады да яго звярнулася Марыя Сергеевна. «Гер обер-лейтенант», пачала гаварыць па-нямецку хутка і горача. Ён слухаў моўчкі, пачціва схіліўшы галаву. Саша разумела, што яна кажа па выразу яе твару, па жэстах, да і словы, тыя нямецкія словы, якія яна вывучала ў школе, і цяпер у акупацыі у вымаўленні Марыі Сергеевны куды больш зразумелыя, чым у немцаў. Афіцер паказаў на яе клуначак. Салдат паклаў яго на лаўку, дзе звычайна разбіралі перадачы сваякі хворых, развязаў. Обер-лейтенант спусціўся з ганка, дастаў з кішэні штаноў маленькі бліскучы сцізорык, узяў акраец хлеба і пачаў асцярожна адразаць ад яго тонкія скіпкі. Адна за адной яны падалі ў пясок дарожкі. Сашы зрабілася крыўдна і балюча за такі здзек з хлеба, які людзі, яна, Поля, Лялькевіч здабывалі потам і крывёю. Відаць, Марыя Сергеевна прачытала гэта на яе твары, бо сказала афіцеру: «Герфонштуме, па-рускаму звычаю хлеб нельга кідаць на зямлю». Ён дзіўна паглядзеў на яе, смешна вылупіўшы свае і без таго па-дзіцячы вялікія светлыя вочы. Урач развяла руками: «Звычай народа, яго трэба паважаць». Афіцер загадаў салдату падняць хлеб. Той сабраў скіпкі, неахайна абцёр аб рукаў мундзіра і паклаў на хусцінку, кінуўшы пры гэтым злосны позірк на Сашу. Обер-лейтенант асцярожна разрэзаў кожны яблык, але ўжо не кінуў долькі на зямлю, а паклаў назад. Потым пальцам пакорпаўся ў солі. Сашы рабілася смешна ад гэтага педантычнага шукання невядома чаго. Афіцер павярнуўся да яе і сказаў нешта па-нямецку. Марія Сергеевна пераклала: «Пан афіцер патрабуе, каб ты з'ела драбочак солі». Саша з'ела. Тады ён загадаў: «Дакумент». Саша дастала са сподняй кішэні старога данікавага пінжака пашпарт і даведку. Ён уважліва прачытаў, аддаў салдату, а сам наблізіўся і пачаў абшукваць яе. Памацаў кішэні пінжака, бессаромна правёў далонямі па клубах, па баках і нарэшце па грудях. Саша перасмыкнулася ад агіды і лёгка ударыла яго па руцэ. Ён спалохана адхіснуўся і яшчэ больш вылупіў вочы. Працягнуў здзіўлена: «О! Герфонштуме, вы ж культурны чалавек. Ну як можна?» — сказала Марыя Сергеевна. І Саша ўбачыла, як немец пачырванеў. Упершыню яна ўбачыла захопніка, якому зрабілася сорамна за свае учынкі. Значыцца, жывуць яшчэ ў ім чалавечыя пачуцці. Але каб не выдаць іх гэтыя пачуцці, ён надзьмуўся і сурова спытаў:
Куды вы ішоў? Я ішла ў заполле. Я працавала там фельчарам. Вось Марыя Сергеевна ведае, там у гаспадыні, у Ганны Целеш засталіся сякія такія рэчы. І цяпер, калі я абнасілася, Саша патрусіла крысо пінжачка і дакранулася да спадніцы. Я хацела забраць іх. Яна сказала тую праўду, якая пацвердзілася пры любой праверцы. Пасля зноў гаварыла Марыя Сергеевна па-нямецку, афіцэр забраў у салдата дакументы і быццам нехаця з жалем аддаў іх Сашы. «Карош!» – перапыніў ён Марыю Сергеевну па-руску. «Я буду поверить вам, фрау Мария. Она есть партизан, я буду стрелять в вас, фрау Мария. О, таким выпадку я проживу 100 год». Ён не усміхнуўся жарту ўрача, яшчэ раз агледзеў Сашу, затрымаўшы позірк на яе босых падрапаных іржэўнікам, але ўсё адно прыгожых нагах, сказаў па-нямецку: «Можете ісці». Саша была стрыманая у выяўленні пачуццяў, не любіла залішнія пяшчоты, пацалункаў, як іншыя жанчыны. Але тут не стрымалася. Калі адышлі на колькі крокаў, яна абняла Марыю Сергеевну, пацалавала ў шчаку. «Завошта, друг мой? А наогул твоё шчасце, што я выйшла. Ад іх цяпер можна ўсяго чакаць. 2 дні назад партызаны кінулі ў акно школы гранату. Там у іх папойка была, загінула 5 афіцэраў. У іх там стаяла бутля са спіртам. Спірт загарэўся. Некаторыя, відаць, раненыя былі, кажуць, страшна крычалі. І ніхто не кінуўся ратаваць. Гарэла як порох. Гэтаму, кіўнула Марыя Сергеевна назад на афіцэра, які ўсё яшчэ стаяў і глядзеў яму след, пашанцавала. Я нап'янеў і выйшаў у сад, заснуў на лаўцы. Цяпер гаворыць, што яго добрая маці малілася за яго ў той вечар. Ён разумны в адным: не чыніць рэпрэсій, баіцца, помсты баіцца. Ты бачыла, як ён правяраў твой палуднік? Да яго быў звер Гюнтер, што згарэў. Той любіў выставіць сваю смеласць. Нічога, маўляў, нам не страшна. А гэты вельмі асцярожны. Забараніў рынок, наставіў вартавых, нікога ў мястэчка не пускае. Патрабуе, каб я выбралася са сваімі хворамі ў былую МТС. А там все разбіта, разбурана, ніводнага цэлага будынка. Ледзь упрасіла, каб даў адтэрміноўку на тыдзень, пакуль людзі зробяць там які-небудзь рамонт. А хворых бачыш колькі? Заняла амбулаторыю, сваю хату, хлеў і адна. Са старымі набожнымі бабулямі, якія па чарзе працуюць за санітарак. Дзяўчаты мае разбегліся. Немагчыма ім побач з салдатамі. Нінку, помніш? Сястрой працавала, беленькая такая, дакацілася дзеўка. Зблыталася з афіцэрамі і згарэла разам з імі. 2 іх там такія. Панеслі кару за свае грахі, як кажуць мае бабулі. Суровая кара. Яны падышлі да абрыву каля хаты, у якой Марыя Сергеевна жыла. Спыніліся, ўрач задумліва паглядзела ўніз на спакойную велічную плынь Дняпра, а Саша на зарэчны лес. Прыгадала дачку, забалела сэрца па-дзіцяці. Марія Сергеевна як бы адгадала яе думкі. Ну, маё жыццё ты бачыш, а ты? Ты як жыла, як дачка? Нічога, расце, бегае ўжо. Саша усміхнулася. Мне здаецца,
Я не перажыла б без яе ўсяго. А яна, можа, в хаце ніхто не засмяяўся б, каб не Ленка. А так і сестра, і брат, і яна прыкусіла язык, і сама. Паглядзім на яе забаўкі, і ў самыя цяжкія хвіліны смяёмся. Лягчэй на душы робіцца. Яна такая пацешная, гаварыць пачынаем. Марія Сергеевна цяжка ўздыхнула. Саша зразумела, што яна думае пра сына, і далікатна спытала: ад Сені больш вестачак не было? Не, мой друг, нічога. Неяк зімой мне чамусьці здалося, што ён загінуў. Божа мой, што я перажыла. А потым усё гэта мінула. Я зноў поверыла, што ён жывы. Я веру. Мацярынскае сэрца яно чуе. А я, напэўна, ведаю, што Петя жывы, Петя тут. Сашы вельмі хацелася сказаць гэта, але нельга. Вот тады трэба шмат што тлумачыць і пра Лялькевіча. А гэта тайна арганізацыі захоўваць, якую яна клялася і не мае права нават пад страхам смерці нікому выдаць. Яна, безумоўна, упэўнена, што Марыя Сергеевна сумленны савецкі чалавек, але ўсё-такі яна так блізка да немцаў. Ну чаму яна не эвакуіравалася? Казала, што пойдзе з апошнім чырвонаармейцам. Марыя Сергеевна, а чаму вы не эвакуіраваліся? Ах, мой друг, каб мне туды... У мяне былі дзеці, раненыя дзеці. Бомба ўпала вунь там на пляжы і многіх раніла. Я не магла пакінуць іх і мусіла застацца. А я захварэла. Тады, калі мы пайшлі ад вас з Аняй, я ведаю, Аня расказвала. Всё мінула добра. Я боялася, каб ты не нажила эпілепсіі. Намервалася схадзіць да цябе, але перашкодзіла гэтае няшчасце з дзецьмі, а потым прыйшлі яны. Саша адчула, што жанчына гэта блізкі ёй чалавек. Каб я мела права сказаць ёй пра Пецю, можа, яна дапамагла б шукаць яго? Хацелася сказаць ёй нейкія асаблівыя словы, даверыць самую запаветную тайну, але словы такія нелёгка знайсці. А тайна — это не толькі яе тайна. Саша взяла руку Марии Сергеевны и з удзячнасцю паціснула мяккія холодныя пальцы. Табе дзякую, мой друг, за сустрэчу. Мне вельмі прыемна ўбачыць цябе, такога блізкага чалавека. Можа, Сеня дзе-небудзь разам з Пецем успамінаюць нас. Яны ж такія сябры. Пасля гэтых слоў Саша яшчэ больш захацелася расказаць ёй пра Пецю як-небудзь так, каб без Лялькевіча, але яна не могла нічога прыдумаць. Ды і нешта іншае стрымлівала яе. Ці не блізкасць немцаў? У такі час зямля і дрэвы маюць вуш. Схаджу да Ані, можа, даведаюся больш, і тады, калі назад буду ісці, змагу Марыі Сергеевне расказаць. Прыдумаю нешта. Вось што. Скажу, што Петя заходзіў да Ані. І рвалася сэрца хутчэй туды, ў знаёмую вёску, знаёмую хату, можа, там, дзе яно нарадзілася шчасце. Яна верне яго назад, але было
Няёмка так хутка развітвацца з гэтай добрай жанчынай, якая выручыла з бяды, сустрэла як дачку і шчыра ўзрадавана. Саша папрасіла паказаць бальніцу, бо ведала, што гэта ўрачу будзе прыемна. Няма чаго глядзець, мой друг. Бялізна парвалася, медыкаментаў няма, па 3 разы маем адны і тыя ж бінты. Хворых кормім, чым Бог пашле, як кажуць. Зайшлі ў былую амбулаторыю, дзе ляжалі жанчыны, пераважна старыя бабулі з цяжкімі хваробамі. Сапраўды, ад былой бальніцы, дзе ўсё зіхацела чысцінёй, нічога не асталося. Саша зразумела, якія трэба намаганні, каб у такіх умовах з такім персаналам падтрымліваць элементарную гігіену. Адна хворая застагнала, заплакала: «Доктарка родная, дай ты мне мышаку якого, ох, сілы няма болей, ой!» «Супокойтеся, тетка Алена». Мария Сергеевна провела рукой по твари, проверила пульс. «Вам же лепей, душа болит». «Ва ўсіх цяпер баліць душа», — сурова адгукнулася другая хворая старая жанчына з завостраным тваром пакутніцы. «А ты себе як адчуваеш, мой дружок?» — ласкава спытала Мария Сергеевна дзяўчынку год 8. «Добра», — пропішчала тая. «Апендыцит с прабадзеннем. Трохи не загубілі дзіця», — растлумачыла Мария Сергеевна Сашы. «Няхай дзякуе збавительку нашу», — сказала старая, што сядзела каля акна і грызла скарынку чэрствага хлеба. «Доктарка, дай атруты, ну Богом прошу, стихни, Алена». «Не гневі Бога!» — прикрикнула жанчына з тваром пакутніцы. Муж яе паліцай, п'яны, ботом у живот ударыў. Звяреют люди. Оперировала. Але наўрад ці выжыве, рассказала Мария Сергеевна, калі яны прыйшлі ў маленькі пакойчык урача. «Сядай, Саша, адпачнім. Я перакусіць збяру». Сашу уразила. Про тое, што жанчына наўрад ці выжыве, урач сказала з такім спакоем, нават абыякавасцю. Няўжо і ў яе такой чулай, сардэчнай зачарствела душа? Хутка і бесшумна Мария Сергеевна прыбрала са століка шклянкі з лекамі і паставіла талеркі з хлебам і памідорамі. «А соль твою давай, у мяне няма. Эты барон правяраў, ці не атручаная яна. Ён з арыстакратаў. Фон!» Яна зморана села на табурет з другого боку стола, потерла далонямі скроні. «Вось такая у мяне больница. В хаце маёй раненыя паліцэйскія. І вы іх лечыце?» — вырвалася ў Сашы, пасля асэнсавала, што спытала неразумна. Мария Сергеевна пустила вочы. «Я урач, мой друг, урач. Ты павінна зразумець». Саша разумела, усё разумела, але жаданне расказаць пра Пецю у яе знікла. Да заполля яна набліжалася, калі заходзіла сонца. Вялікі ярка-чырвоны шар толькі дакрануўся лініі гарызонта. З нейкага часу Саша пачала баяцца вогненнай барвовасці захаду. Кожны раз ёй здавалася, што гэта прадвесце новай крывавай падзеі. Навокал так много смерцяў, гора і слёз, што мімаволі яна, камсамолка, падпольшчыца, фельчарка, рабілася прымхлівай. Нервы.
Калі яны напружаны вось так, як сёння, і не такое можа блюзнецца. 6 кіламетраў ад мястэчка яна бегла, зрэдку спыняючыся, каб перавесці дыханне. На апошнім кіламетры больш спынялася і ўвогуле ішла рыўкамі. То кінецца наперад, то стане, азіраецца. Палохала бязлюднасць. На торным шляху, дзе да вайны бясконца снавалі людзі, фурманкі, машыны, не сустрэлася ніводнай жывой душы. Перад самай вёскай яна нават прымусіла сябе на хвіліну прысесці на ўзбочыну, каб сабрацца сіламі. Страх, трывога і прадчуванне, што павінна здарыцца нешта асаблівае, і цягнулі яе хутчэй наперад і стрымлівалі, патрабуючы абдумаць кожны крок, кожнае слово, якое трэба будзе сказаць. Нарэшце, асцярожна, як злодзей, яна збочыла са шляху і пайшла гародамі. Вось знаёмы Анін сад, дзе кожная яблыня, кожная вішня як родная. Вось тут пад гэтай яблыняй яна ляжала, калі Пеця прыйшоў першы раз. А вось тут не трэба ўспамінаў. Саша адчыніла вароты ў двор, яны зарыпелі гэтак жа, як і год і два назад. Аня каля студні. У гэтай багатай вёсцы студні амаль у кожнага ў двары мыла падойнік. Пачула, як рыпнулі вароты, імкліва павярнулася, пазнала, кінулася насустрач, абняла і загаласіла на плячы. У Сашы, здаецца, абарвалася сэрца. Гора! А Шурачка, родная моя, а каб жа ты ведала, якое ў мяне гора. Забралі майго Колю, сыночка, пагналі ў Нямецчыну, а ён жа дзіця яшчэ горкае. Яму 16 гадкоў усяго. Трохі адлягло на сэрцы. Гора не самае страшнае, не смерць. Не ўмела Саша суцешаць людзей, ніколі не знаходзіла патрэбных слоў. Пагладзіла плячо жанчыны, пацалавала салёную ад слёз шчаку, сказала: «Не трэба, Аня, так, не ў адной вас». Да не ў адной. Паўвёскі забралі ірады. Аня выцерла хусцінкай слёзы і неяк адразу супакоілася. Але хадзем жа ў хату. Што это мы стаім? Хадзем, пагаворым. Нінка, ты паглядзі, хто да нас прыйшоў. Дзяўчынка, якая за год вельмі падрасла, сарамліва прывіталася. Добры вечар, цёця Шура. Саша пацалавала яе. Паглядзі тут каля хаты, дачушка, каб якая зараза не падшпіёніла, сказала ёй маці, а мы хоць нагаворымся, душы адвядзём. У хаце, дзе ўсё ў кутках і за вазонамі ахутаў паўзмрок, і дзе чамусьці не было так знаёма і звыкла, як у садзе і на двары, Саша адразу спытала: «Аня, скажыце, Петя, мой Петя не заходзіў да вас?» «Ах, божачка мой!» — пляснула далонямі жанчына. «А хіба ён не быў у цябе, а?» «Быў. Але ведаеце, як атрымалася. Меня не было дома, я ў людзей жала на хутары, а у нас побач паліцаі. Ён забег на досведку, сказаў сястры, перадайце, кажа Сашы, што жывы, здаровы, і пайшоў, куды не сказаў, так мы не пабачыліся». Саша адчувала, што тлумачыць блытана і не вельмі, каб праўдападобна. Не так яна думала пачынаць гаворку, але збіла шчырае здзіўленне Ані: «А хіба ён не быў у цябе?» Не падвяло, значыцца, прачуванне, што раней, чым прыйсці ў іх вёску, Петя наведаўся сюды. Значыцца, то ён. Раптам задумліва прашаптала Аня. «Што ён? Дзе ён?» — памкнулася да яе Саша. «Цішэй. Я табе ўсё раскажу.
Яна абняла госцю за плечы, адвяла да акна, пасадзіла на той ложак паміж грубкай і печчу, на якім некалі спаў Пятро, калі яны былі яшчэ не жанатыя, села побач сама. Слухай. Саша анямела, дыхнуць баялася. Прыйшоў ён да мяне, я скажу табе калі. Сёння субота, з панядзелка на аўторак. Гэтак пад ранне, чую, нехта не стукае, аж крабае ў шыбу. Я думала, Коля, хачу ўстаць і не магу, ногі адняло, а потым падыходжу да акна. Хто там? Я, тётка Аня, я, Петя. Які Петя? Голас быццам знаёмы, апазнаць не магу. Сашын Петя. Божачка мой, як сказаў ён гэта, ажно закалаціла мяне ўсё, адчыніла не дзверы, а вунь тое акно. Сама не ведаю чаму. Ён праз акно і залез. Куды паехала, Саша пытаецца. Дадому, кажу, поехала да бацькі, я сама правяла яе. Дзякуй, кажа Аня, вам за ўсё. Нема за што, кажу, Петечка. Адкуль жа ты ідзеш? Можа, з палону? Не, кажа, з лясоў беларускіх. А потым паесці папрасіў. Ці не знойдзецца, кажа Аня, у вас скарынкі хлеба. Я дала ему хлеба, лустачку сала, гуркоў. Ён запіхнуўся ў кішэні, падзякаў, развітаўся і зноў вылез праз акно. Больш я нічога не паспела ў яго запытаць, і ён нічога не сказаў. Саша парушыла сваё нямое маўчанне і шумна на поўныя грудзі ўздыхнула. Але ж гэта яшчэ не ўсё, Шурачка. Ты слухай, на трэцюю ноч згарэла ў мястэчку школа. Кажуць, партызаны бомбу кінулі, многа афіцэраў пабілі. Немцы хворых з новай бальніцы выгналі, самі туды перабраліся. Доктарка наша Марыя Сергеевна размясціла хворых каго дзе ў хляве, у сваёй хаце. Я ведаю пра гэта, заходзіла туды, хацела было сказаць Саша, але Аня раптам яшчэ больш панізіла голас да шэпту. А сястра моя Куліна. Ну, ты ж ведаеш, дапамагаю ёй там за санітарку. Дык послухай, Шурачка, прыходзіла учора яна да мяне і дзіўнае расказвала. Ляжаў у бальніцы паліцай нейкі. Косой яго так парэзалі, што жывога месца на целе не было. Відаць, добрая цаца быў, як наш гурок. Увесь забінтаваны ляжаў. Куліна, ты ж ведаеш, жанчына веруючая, дык ёй шкада стала яго. Адзін ляжаў, і ніхто да яго не прыходзіў. Адна яна часам сядзела. Няхай, кажа, ён паліцай, але ж праваслаўны чалавек, крыжык на шыі насіў. Дык вось, слухай, калі немцы вытурылі ўсіх з бальніцы, прыйшла яна на другі дзень дапамагчы парадак навесці. Пытаюся, кажа, дзе Фядос, паліцай гэты. У маёй хаце, доктарка адказала, так немцы загадалі. Пайшла Куліна туды. Ляжыць, кажа, у пакойчыку, дзе сын доктаркін жыў, забінтаваны, гэтак жа крыжык на шыі. А глянула я, кажа, і ледь не самлела. Не той чалавек ляжыць, другі, маладзейшы, ростам ніжэй. Павярнулася, кажа, Яна, а на парозе Марыя Сергеевна стаіць і так глядзіць, кажа, на мяне, так глядзіць, што страшна зрабілася. Я слова, кажа, не сказала. І яна таксама. Саша адчула, як моцна загрукала сэрца, як гэты грукат запаўняў грудзі, сціскаў дыханне. Больш Куліна не пайшла туды. А да мяне прыбегла, каб параіцца. Ці трэба ёй хадзіць у бальніцу? Я параіла. Хадзі.
Але пра гэта нікому ні слова. Ты што, я кажа, маленькая, дзякуй Богу, 56 гадок на свеце жыву. Я табе, Шурачка, нічога гэтага не расказвала б. Цяпер пра такое лепш маўчаць, каб ведаеш, чаго яна мне не сказала. Ты знаеш, кажа Ганна, што вельмі ж ён мне здаўся падобны на чалавека Шурынага, доктаркі той, што ў цябе кватаравала. Вочы. Саша вскрыкнула. У той жа дзень адбыліся іншыя падзеі. У акупацыі людзі навучыліся маўчаць, і маўчанне вельмі высока цанілася, асабліва тое, якое асцерагала, ратавала нашых людзей. Між іншым, чым больш было маўчання, тым даражэй рабіліся словы, тым большай была іх сіла слоў праўды. Але заўсёды знаходзяцца людзі, якім лягчэй, здаецца, памерці, чым стрымаць язык за зубамі. Адна старая суседка, якая любіла, пакуль нявестка спіць, зазірнуць у кублы. Нейкія 3 курачкі трымалі на вышках, хавалі ад немцаў ласах да кураціны. Праз шчыліну ў дзіравай страсе бачыла, як нейкі незнаёмы прабіраўся да двара Траянавых. Вельмі хутка ён выскачыў адтуль назад і, нахіліўшыся, пабег да лесу, а неўзабаве на гарод выбегла Саша і закрычала: «Петя!» Але яе дагнаў муж без ногі, а бег як на 4, паваліў бульбе і пачаў душыць. А пасля да іх падбег Данік, яны мірна параіліся, і брат з сястрой пайшлі ў лес. Старую вельмі заінтрыгавала ўсё гэта. Яна не расказала нічога нявестцы, жанчыне разумнай, асцярожнай, якую не любіла, але пад вялікім сакрэтам перадала другой старой, а тая сваёй дачцэ, а дачка сяброўцы, той самай даваеннай удаве, палюбоўніцы Гусева, з дапамогай якой ён трохі не схапіў Пятра. Гусев ажно скалануўся ўвесь, калі пачуў пра гэта. Пра ганебнае разбраенне, пра страх, які перажыў, калі партызан палажыў яго ў разору, ніхто не ведаў. Лізавеце ён сказаў: «Гаўкнеш каму? Галаву скручу». Але ўсё адно здавалася, што ведаюць усе. Паліцэйскія село смяюцца за яго спіной. Ён хадзіў больш звычайнага падазроны, засцярожаны і злосны, як сабака. Нікому не верыў, нават ёй, сваёй палюбоўніцы. Нічога нікому не кажучы, рашаў задачу з многімі невядомымі. Выпадкова партызан трапіў у сяло ці не? З якой мэтай прыходзіў? Да каго? І раптам такое паведамленне. Можна было не сумнявацца, што той, хто заходзіў на світанні да Траянавых, і той, што нечакана апынуўся ў Лізаветінай хаце, адзін чалавек. Але што яму трэба было ў Траянавых? Чаму за ім бегла жонка Кульгавага? Зрабіць які-небудзь лагічны вывад? Гусев сваім прапітым розумам не здолеў, але яшчэ больш насцярожыўся, калі даведаўся, што Шапятовіч пайшоў у Буду рамантаваць царкву. Загадаў сваім падначаленым не спускаць з хаты Траянавых вачэй. Добранькія яны, працавітыя, ціхія, але ў ціхім балоце чэрці водзяцца.
У той дзень, калі Саша пайшла за Дняпро, Гусев паехаў да начальніка раённай паліцыі. У размове быццам між іншым ён выказаў сваё падазрэнне наконт Шапятовіча. Хацеў пахваліцца: «О, які я пільны і дасціпны!» Але Мілецкага быццам пчала укусіла. Ён падскочыў на крэсле, всхапіўся і ледь не палез на Гусева з кулакамі. «На пратэзе? Ідыёт! Долбуня! Под тваім носам адзін з кіраўніком гарадскога бальшавіцкага падполля. А ты з ім самагонку п'еш? У цябе асіная галава, і іх кубло, і пажар склада, і падрыў грузавікоў, і параход, і лістоўкі іх работа. А я спадзяваўся, ставіў цябе ў прыклад. Зараз жа ляці туды, выслізне з тваіх рук. Расстраляю, павешу! Чаму лыпаеш вачамі? Учора нас выклікаў начальнік гестапа Цинсдорф. Адзін з арыштаваных хлапчукоў гэтых, калі яму добра ўссыпалі, прызнаўся. На пасяджэнні іх групу вясной прыязджаў з невядомай вёскі чалавек на драўляным пратэзе. Прозвішча не назваў. Зразумеў, дуб? Забраць всю сям'ю, управішся? Падмогі не трэба? Мотоцикл, дайте мотоцикл, прохрипел Гусев. Ён побояўся признацца, што Шапятович ужо, відаць, выслізнуў. Царкву рамантуе, ну нічога. Будзе ў наших руках жонка, дзіця, вернешся. Ох, які ж я дурань, а? Але ж хитро работают, ой, хитро. Бяры мотоцикл, а я позвоню Цинсдорфу, і мы, можа, падскочым да цябе на машыне, але ведай, Гусев, 3 скуры спушчу, калі што. Калі яны выйшлі з кабінета, пышнагрудая блондинка, якая працавала ў паліцыі за машыністку і перакладчыцу, і якую начальнікі пастоў ненавідзелі за тое, што яна пагарджала імі і праводзіла вечары з афіцэрамі гестапа і жандармерыі, пляснула па шчацэ маладога паліцая Кольку Трапаша, якога ведалі ва ўсіх гарнізонах як самага вясёлага балбатуна, хлуса і бабніка. Начальнік паліцыі агледзеў дзяўчыну з падазронасцю раўнівага мужа. «Чэпіцца, як смала!» — кінула яна, папраўляючы кофтачку. Мілецкі загрымеў на ўвесь дом. «Ты, барбо, собака блудлівы! Табе б толькі за спадніцамі бегаць! Машына готова? Я цябе падлюгу на пост заганю, бліжэй да партызан. Яны з цябе дурноту выб'юць. Бач, морду раз'еў!» У самога начальніка морда была ў 3 разы большая, але ён заўсёды попракаў падначаленых, што яны раз'еліся, нічога не робяць, што ўсе яны гультаі баязліўцы. Коля ніколі не пярэчыў ніводным словам. Выцягваўся ў струнку, вінавата моргаючы за гэту пакорлівасць. Ён затрымаўся на пасадзе шафёра даўжэй, чым усе яго папярэднікі. Павязеш Гусева, завязеш і назад. Праз 3 хвіліны яны былі за горадам. «Хутчэй, хутчэй!» — нецярпліва падганяў Гусев мотоцикліста. «Куды ты спяшаеш? На вяселле ці што? На хаўтуры? На свае? По твоей бабуле менташка моя живая, замуж збирается, а? Могу тебе посватать!» Колька повернулся до люльки, выскалил зубы, мотоцикл повело в бок. «На дорогу гляди, а то в канаве будем, а? Боишься? Не все одно тебе, коли помирать, а тебе все одно, мне? Чем раней, тым лепш. Брахун ты несусветны!» «Что? Брахун, кажу, ты!» «Дякую!
але культурныя людзі кажуць фанказёр. Сама Эльза, патаскуха твоя Эльза, можна перадаць ёй гэта? Ну, ты балбатаць балбачы, але не забывайся, што табе з намі жыць, а не з Эльзай. Заўтра сапраўды можаш апынуцца ў гарнізоне. Гусеў ведаў, што наклікаць на сябе гнеў сакратаркі начальніка больш страшна, чым гнеў самога Мілецкага. Гэтай падле даволі сказаць гестапаўцам адно слово, як ад цябе на другі ж дзень застанецца мокрае месца. Дзіўна, што адзін гэты трапаш, здаецца, не баіцца яе, лезе цалавацца, а? Колька, усміхнуўшыся дарозе, супакоіў Гусева. Не бойся, я сваіх не выдаю. Гусеў попрасіў: слухай, потым ты мяне да буды падкінеш? Начальнік з'е, чуў, што сказаў? Калі мы з табой гэтую птушку хапанём, слова не скажа. Якую птушку? Ёсць тут адзін тып, ціхім прыкідваўся, бочкі рабіў, інвалід. Хто гэта? Я ж з хутаранкі ўсіх ведаю. Зять Траяновых. Кульгавы? Ага. А што ён? У будзе? Царкву рамантуе, да Бога падлізваецца. Гусеў загадаў пад'ехаць проста да дома Траяновых. У двары адзін Данік гуляў з малой Ленкай. Навокал было пуста і ціха, як бывае заўсёды ў вёсцы ў жнівеньскі дзень, калі ўсе на полі на гумнах. «Дзе твой зять?» – спытаў Гусеў Даніка. «Які ён мой? Царкву пайшоў рамантаваць у буду. А сястра? Якая? Жонка яго якая?» – паліцай мацюкнуўся. «А чаму вы крычыце, пан начальнік? Понесла яму ежу. Ох, сволачы! Ты мяне яшчэ вучыш, вырадак бальшавіцкі? Бяры дзіця, кадзем за мной». «Куды? Там даведаешся, куды?» «А дзіця навошта?» – па-блазнецку ухмыляючыся, раптам спытаў Коля. «Гарачыня, крычаць будзе, піць, есць, адны турботы, пан начальнік. Нічога не разумеет, не сунь свайго носа!» – крыкнуў на яго Гусеў і сам пацягнуўся да дзіцяці, ды раптам убачыў перад сваім носам пісталет. Ікнуў ад нечаканасці, адскочыў. «Рукі ўгору!» – прашипеў Коля. «Так, вышэй, вышэй ручкі, пан начальнік!» Гусеў падняў рукі, ашаломлены, працягнуў. «Ох, сволачы!» «Яшчэ адно такое слово, і шансы твае застацца жывым зменшацца напалавіну. Так і засяшы сабе на носе, клоп вонючы!» Коля з агідай тыркнуў пісталетам паліцаю ў зубы. Данік тым часам спрытна выцягнуў у Гусева з кабуры пісталет. «Памацай кішэні, запаснога няма?» «Так, у хлеў!» «Шагам марш!» Нават маленькая Ленка застыла ад здзіўлення. І яшчэ больш здзіўленая пара вачэй пазірала са шчыліны суседскага двара. Начальнік гарнізона не крануўся. Спалатнела яго дагэтуль бураковая морда. «Слухай ты, улада, мы гарантуем табе жыццё, звяжам, заткнём зяпу і ціха поедем да сваіх. А пікнеш, выхад у нас адзін. Сам разумеет!» Гусеў згорбіўся і цяжкімі крокамі пасунуўся ў хлеў. «Данік, дай лейцы!» В хляве яму звязалі рукі, потым Коля здзекліва загадаў: «Адкрый, душачка, ротик!» і сунуў у рот перапралай смярдзючай саломы. Страха хлява была дзіравая, і ў куце пасля нядаўніх дажджоў стаяла гнойная калюжа. Коля паказаў на яе. «Лажыся!» Гусеў закруціў галавой, паказваючы вачамі на сухое месца. «Без панскіх выбрыкаў. Кладзіся, дзе паказваюць гаспадары. Тут будзе мякчэй і прахалода. Ну, раз, два, во,
Ось так. Начальніку звязалі ногі, хлопцы выскачылі з хлява і з захапленнем паглядзелі адзін на аднаго. Але што далей? Ініцыятыва перайшла да Даніка. Коля, ляці да старога. А хто стары? Поп. Алексей Сафронович? У паліцэйскага здзіўлення зрабіліся па яблыку вочы. Дык і ён наш? Вось гэта дык здорава. Мікола Трапаш прымкнуў да падпольшчыкаў у самым пачатку, калі яшчэ не служыў у паліцыі. Але тады ён ведаў толькі 3 чалавек: Толю Кустара, Даніка, нябожчыка Цішку. Лялькевіч і Алексей Сафронович вырашылі, што з іншымі членамі арганізацыі яго знаёміць не варта, хлопец крыху неўраўнаважаны. І невядома было, як ён павядзе сябе ў паліцыі. Але, выбраўшыся ў раён, Коля наладзіў сувязь з падпольшчыкамі ў горадзе і шмат чым дапамагаў ім. Кустара і Даніка ён інфармаваў пра гэта даволі скупа, ды наогул сваіх старых сяброў пачаў забываць. Лічыў, што маленькая група вясковых хлопцаў мала чаго варта, а сябе, як падпольшчыка, ён ставіў высока, устанавіў сувязь з армейскай разведчыцай радысткай, а таму лічыў, што ў яго асобае становішча ў падполлі. І можа толькі цяпер, калі даведаўся пра Шапятовіча, пра дзядзьку Алексея, з якім рыбачыў змалку, Коля адчуў всю глыбіню і шырыню народнага супраціўлення захопнікам. Вось яно як разгортваецца, якія розныя формы іх дзейнасці, барацьбы. Калі Коля паехаў, Данік схапіў на рукі Ленку і кінуўся шукаць Полю. Яна працавала ў людзей у другім канцы вуліцы. Малацілі на адкрытым таку. Здалёк было чуваць, як гакалі ў 4 цапы, нібы ў далёкія дзедаўскія часы. Убачыўшы Даніка з малою, Поля, якая жыла апошнія дні ў трывозе і страху, адразу адчула, што нешта здарылася. Поля, адлучыся на хвіліну, госці! Яна не спытала, якія госці, толькі гаспадар незадаволена прабурчаў. Хто гэта надумаў такі час у госці хадзіць? Ты ж там, Пелагея, не вельмі баўся. Госці гасцямі, а хлеб сам на стол не прыходзіць. Данік па дарозе на сцежцы за гародамі растлумачыў сястры. Правал, Поля. Прыязджаў Гусев арыштоўваць Владимира Ивановича. Хацеў забраць мяне з Ленкай. Мы з Колем Трапашам звязалі яго, ляжыць у хлеве. Добра, што ён прыехаў з Колем. Трэба ўцякаць. Зараз жа, не заходзячы дадому нават. Божачка мой, заплакала сестра, я так і ведала. Не мяне нас бяда, што ж мы рабіць будзем? І хата, і карова, яны ж спаляць, забяруць. Што ты пра хату? Я вось думаю, як Сашу папярэдзіць, каб не схапілі яе, да і Владимир Иванович можа вярнуцца. Вось пра што трэба думаць. Але ж трэба забегчы вопратку, хоць якую дзіцяці ўзяць, ды ежы. Ну, як ты панясеш яе так? Божа ты мой, Божа, куды ж мы дзенемся? Я так і ведала, так і ведала. Ленка, убачыўшы, што цёця плача, пачала кулачкамі выціраць ёй слёзу, цалаваць і пагражала пальчыкам Даніку. Навошта пакрыўдзіў цёцю? Дам, мама, бу-бу. Это яшчэ больш разжаліла Полю. Данік не пусціў сястру ў хату, ведаў, занадта доўга будзе корпацца там і набярэ ўсяго столькі, што не панясеш. Ён прымусіў яе пасядзець з Ленкай у кіяшніку ў канцы гарода. Я сам возьму, што трэба. Малака бутэльку налі, Сашына паліто не забудь. Колькі ты адзін возьмеш? Не ўздумай ісці, Поля, загадаў ён, за нуж сваіх можаш дзіця загубіць. Каб даць ёй зразумець, што сапраўды вельмі небяспечна, ён дастаў з кішэні гусеўскі пісталет і, прыгнуўшыся ў разоры, пайшоў, трымаючы яго перад сабой. Першым чынам ён дастаў у каморы з-пад падлогі нямецкі аўтамат і гранату,
Потым сабраў самыя неабходныя рэчы, галоўным чынам для Ленкі. У гэты момант на вуліцы затрашчаў матацыкл, Данік схапіўся за зброю. Свае, Коля, і з ім дядька Алексей у папоўскай расе. Хлопец узрадаўся, што яны вярнуліся. Трое гэта ўжо сіла. Стары паводзіў сябе так, быццам нічога асаблівага не здарылася, паважна прывітаўся з Данікам, сказаў: «Ну, папярэдзілі ўсіх, Паўлік паляцеў да Толі, збор на лузе, выканаем жаданне нябожчыка Цішкі. З Богом да сваіх». Да нямецкіх машын дзеці ніколі не выбегалі. Нават самыя маленькія адчувалі, што гэта небяспечна. Але на матацыкле прыехаў не немец і не Гусяў, а дзядзька Алексей, які ніколі не даваў іх у крыўду. Заўсёды абараняў нават перад бацькамі, таму немаведама адкуль на вуліцу высыпалі дзеці. Алексей Сафронович убачыў іх, пашкроб сваю зарослую патыліцу, паклікаў Колю, шапнуў яму: «Ідзі, зрабі так, каб мотор роўна ўсю Іванаўскую». Той пачаў разварочвацца, звярнуў з каляіны, забуксаваў пяску. Дзеці пачалі піхаць матацыкл, галёкаць, смяяцца. Стары накіраваўся ў хлеў, Гуся ўбачыў яго, радасна ўстрапянуўся, затузаўся, падумаў, што прыйшоў ратунак. Але поп дастаў з-пад расы пісталет і, нахіліўшыся, скажаў: «Ну, Юда, Хрыстапрадавец, маліся апошні раз, калі помніш малітвы. Многа ты праліў слёз і крыві. Прыйшоў час расплаты. Даўно табе вынес прысуд нябожчык Цішка. Вечная памяць яму». Гусеў пасінеў, вочы яго, напоўненыя жудасцю, малілі аб літасці. Што ён думаў у той міг? Хто ж не партызан, калі нават поп з імі? Стары выцягнуў кляп з яго рота. «Кажы сваё апошняе слово, здраднік. Даруйце, айцец святы, век буду». Раптам змоўк матацыкл, але недзе за школай пачуўся шум іншага мотора. Гусеў дзіка закрычаў: «Ау, рату!» Алексей Сафронович націснуў спускавы кручок. «Немцы!» — папярэдзіў Коля, ускочыўшы ў двор. Начальнік гестапа Цинсдорф працаваў значна больш аператыўна і, безумоўна, не так саматужна, як паліцыя. Калі Мілецкі пазваніў яму і сказаў, што натрапіў на цікавы след, шэф загадаў неадкладна з'явіцца асабіста, выслухаў падрабязнасці, у сваю чаргу назваў самаўпэўненага начальніка паліцыі дурнем і тельпухом, і праз якія паўгадзіны выехаў у вёску на грузавіку з дзясяткам гестапаўцаў. Машына падляцела да школы, зняважаны, спалоханы Мілецкі падняў па трывозе сваіх падначаленых, большасць з якіх бестурботна спала. «Гусяў дзе?» Адзін з паліцаяў бачыў, як іх камандзір паўгадзіны назад праехаў на матацыкле ў вёску. Хату ў гэтага кульгавага на пратэзе Шапятовіча. «Хутчэй на спале морды, падлюгі, варушыцеся!» З кузава гестапаўцы ўбачылі, што недалёка па гародзе бягуць у напрамку лесу, хаваючыся за кукурузай, два чалавекі з клункамі. На вуліцы затрашчаў матацыкл, узняў пыл, аддаляючыся. «Взять гэтых!» — скамандаваў штурмбанфюрер, паказуючы нагароды. «Дагнаць матацыкл! Штрык-кнопе! Грубер! Взять жывымі ўсіх!» І сам выскачыў з кабіны. «О, ён вопытны камандзір, ён ніколі не высоўваецца наперад. Найлепшая пазіцыя ў часе аперацыі за спінамі сваіх верных эсэсаўцаў». Данік вельмі спалохаўся, калі не знайшоў на гародзе Полі з Ленкай. Няўжо магла пайсці ў сяло? Не.
Поля першая ўбачыла грузавік з салдатамі і своечасова перабралася за выган у Алешнік. Убачыўся Алексея Сафроновича і Даніка ў канцы гарода, яна ціха паклікала іх. Калі падпольшчыкі беглі цераз выган, над галовамі засвісталі першыя кулі. Пераскакваючы цераз лазовыя плятні, па чужых гародах і па зашкольнай пустэчы, напярэймы ім, каб адрэзаць ад лесу, беглі гестапаўцы і паліцаі. Чалавек 15. «Стой, стой, страляць будем!» — крычалі паліцаі. Гестапаўцы беглі моўчкі. Апынуўшыся ў кустах, Алексей Сафронович сказаў Даніку: «Данила, бяры дзіця, пісталет, дай мне аўтамат. І бяжыце, па маладняку ў загадце, старыцу пераходзьце ў брод. Каля Маркавай гары ў лазняку сабяруцца хлопцы, адтуль пойдзеце ў атрад, а я лягу ў канаве і затрымаю гэтых сабак. Дядька Алексей, не разважай, Данила, гэта загад. Выконвай, як салдат. Будь шчаслівы, сын мой». Данік, аднак, не вытрымаў, упаў на дно калена за кустом і даў доўгую чаргу па фашыстах. Тады толькі перадаў аўтамат старому. Аўтаматная чарга моцна ашаламіла прадстаўнікоў улады. Яны не чакалі такого супраціўлення, і ваяўнічасць іх астыла. Адразу ўсіх прыцягнула зямля. Цынздорф ускочыў траншею, выкапаную каля школы для абароны паста. Начальнік паліцыі ныркнуў следам за ім. «Вы бачыце, што вы зрабілі?» — прахрыпеў шэф паліцыі. «Ідыёты! Я павешу гэтага вашага гуся! Разам з ім, магчыма, і вас! Падыміце сваіх!» Ён зняважліва зморшчыўся, шукаючы абражлівае слова для паліцаяў. «Атакуйте адгэтуль! Я пойду в обход. Что вы глядите на меня, как баран? Идите, командуйте!» Гестапаўцы паспрабавалі падняцца першыя і зноў былі прыціснуты да зямлі аўтаматнай чаргой. Тады яны адкрылі агонь па кустах з аўтаматаў, карабінаў, пісталетаў. Алексей Сафронович, пераканаўшыся, што Поля і Данік пабеглі, незаўважаныя дасягнулі лесу, адпоўз па сухой канаве з кустоў на выган, каб ворагі не абышлі і не захапілі знянацку. Пазіцыя тут была зручная, ён мог страляць ва ўсе бакі. Толькі адступаць няма куды. Да ён не думаў пра гэта, турбавала адно, каб немцы не кінуліся ў лес і не пагналіся за дзецьмі, як ён называў у думках Ленку, і Даніка, і Полю. Все яны дзеці зямлі, народа, яго дзеці. Ім ён аддаваў сваю любоў і ласку, іх благаславіў на барацьбу, калі даведаўся, што Данік і Цішка тайком збіраюць зброю, асцерагаў ад неразумных учынкаў, вучыў быць дасціпнымі і хітрымі, звязаў з партызанамі, за іх гатовы прыняць смерць. Стало душна. Алексей Сафронович сцягнуў расу, усміхнуўся. «Масхалат гэты цяпер мне без патрэбы», і кінуў расу ў бок. Фашыстам, відаць, здалося, што нехта перабег па канаве, і кулі пачалі ціўкаць там, дзе ўпала папоўская пратка. «О, ты мне яшчэ служыш!» Зноў усміхнуўся вясёлы каваль, пакратаў сваю густую грыву, шкадуючы, што нельга абстрыгчы і гэтую маскіроўку. Пачулася гучная нямецкая каманда, гестапаўцы як бы пачалі адыходзіць. Не, это манеўр. Аддаляюцца ў бок і бягуць да лесу, смела, на поўны рост, бо добра ведаюць дальнастрэльнасць аўтаматаў.
Няўжо даганяюць дзяцей, з глыбокай трывогай падумаў стары падпольшчык. Можа, кінуцца на перарэз ім? Але пайшлі в атаку паліцаі. Пракляццем і пагрозамі начальніку ўдалося падняць іх. Алексей Сафронович падпусціў бобікаў як можна бліжэй і біў кароткімі чэргамі. Трэба эканоміць патроны. Іх зусім немного, асталося ўсяго 2 стручкі. 2 ляглі назаўсёды. Адзін ненатуральна тыркнуўся носам, калі пераскакваў плот, другі закрычаў, кінуўся назад і ўпаў, шырока размахнуўшы рукамі. Это подбадзёрыла каваля, а на паліцаяў нагнала такі страх, што як не крычаў, не пагражаў начальнік, ніхто з іх больш не ўзнімаў галавы. Стралялі з вінтовак, зразалі кулямі кукурузу, трушчылі гарбузы і пляцень. Алексей Сафронович не адстрэльваўся. Думаў пра Полю і Даніка, пра малую Ленку, пра Лялькевіча і Сашу, ці ўправяцца папярэдзіць іх, каб хто з іх не з'явіўся часам сёння, як добра было б, каб усіх папярэдзілі. А Коля, малайчына, не памыліўся, значыцца, я ў табе верыў, што не здрадзіш, не прадасі душу за 30 сярэбранікаў, як гэтыя вось бобікі, што пахаваліся ў градах, боязліўцы. Ну што вы не вылазіць? Адзін высунуўся, а мы тебе вось так, сукін сын, каротенькай. Вся вёска, відаць, у падвалы пахавалася ад страляніны. Что это? Стреляют з лесу? С кустоў? Ура! Значыцца, не кінуліся ў пагоню, не ўбачылі? Добра! Хочаце абкружыць і ўзяць мяне? Бярыце! Бярыце, але не вельмі вы спажывецеся. Невялікая карысць вам будзе ад майго грэшнага цела. Миром Господу помолимся. Грымнуў ён дыяканскім басам, апошні раз жартуючы з свайго духоўнага сану. Павярнуўся і пачаў біць па гестапаўцах, якія па адным перабягалі з сасняку ў алешнік. Таксама, здаецца, адзін кульнуўся. Значыцца, служаць яшчэ мае вочы. Але гэтыя чорныя, як сама смерць, не спыняюцца. Гэта не бобікі. Гестапаўцы стралялі ўжо з алешніку за нейкія 30 крокаў. Кулі ціўкалі каля самай галавы. Адна дурніца джыгнула ў руку. Алексей Сафронович адчуў, як набраняе гарачым рукаў сарочкі, але страляць яшчэ можна, ды па кім страляць, усе пахаваліся, і патроны апошнія. Ён дастаў з кішэні штаноў гранату, паклаў на замшэлы насып старой канавы, потым выцягнуў белую хусцінку і памахаў ёю над галавой. «Штаць!» – пачуўся з алешніку рэзкі голас. Алексей Сафронович зразумеў, што загадваюць падняцца. Ён стаў на поўны рост. «Хендехох, руки!» Ён крыху прыўзняў руки. Гарачае і ліпучае пацякло по баку. «Поп!» Хлопцы ў вялікім здзіўленні крыкнуў адзін з паліцаяў і вылаяўся. «Наш поп! Вот туды яго!» Паліцаі падхапіліся ўсе адразу з галёканнем і свістам, кінуліся на папа. «Я яму чарта кудлатаму! Не рабіць самасуду!» – закрычаў начальнік паліцыі. Гестапаўцы былі бліжэй, але гэтак паспешліва не кінуліся.
Яны добра ведалі, што проста так партызаны не здаюцца. Бач, начальство не спяшаецца вязаць мяне, падумаў Алексей Сафронович. Шкада, ну што ж, няхай лягуць гэтыя сыны Юды, заслужылі. Калі паліцаі наблізіліся, ён хутка нахіліўся, схапіў гранату і шыбануў у іх. І зноў нахіліўся за аўтаматам, у якім заставалася яшчэ колькі патронаў, але ўзяць яго не змог. Адразу некалькі куль прабілі галаву, ён упаў тварам ніц, шырока расставіўшы рукі, быццам хацеў абняць родную зямлю. Штурмбанфюрер загадаў забраць цела каваля. На забітых і раненых паліцаяў ён нават не глянуў. Знайшоўшы ў хляве Гусева, зноў злосна піхнуў яго ногой, а калі ўбачыў, што той яшчэ жывы, дрогнула, відаць, рука у Алексея Сафроновича. Дастаў з кабуры пісталет і выпусціў у непрытомнага начальніка гарнізона всю абойму. Інтуіцыяй старога спрактыкаванага драпежніка Цэнздорф адчуў, што з яго рук выслізнула вартая здабыча, значна больш сур'ёзная, чым ён думаў, калі ехаў сюды. Безумоўна, усе яны пайшлі ў лес да партызан. Няма чаго траціць час на тое, каб шукаць іх у вёсцы. Машыну, якая даганяла матацыкл, у лесе абстралялі, забілі шафёра, салдаты ледзь уцяклі. Не з яго сіламі сунуцца ў лес. У яго даволі спраў у горадзе. Цяпер ён шкадаваў, што наогул паехаў сюды, але нічога. Адна ахвяра ў яго ёсць, начальнік паліцыі. Ён навучыць гэтую тоўстую свінню, як трэба служыць фюреру. Можна, напрыклад, запытаць, чаму ён даў Гусеву свой матацыкл і паслаў яго наперад, куды дзеўся гэты матацыкл і паліцэйскі, які кіраваў ім. Ад'язджаючы, Цэнздорф уласнай рукой падпаліў хату Траянавых, згарэла паўвуліцы, у тым ліку і школа. Саша на момант замерла на парозе маленькага пакойчыка, скаваная страхам. Ці жывы? Пасля кінулася да ложка, упала на калені. Петя, родны мой Петечка, я так чакала цябе. Ён ляжаў нерухомы з заплюшчанымі вачамі, з забінтаванай галавой, з марлевай наклейкай на твары, але дыхаў перарывіста, цяжка. Значыцца, жывы, і рука, на якой знаёмы кожны зморшчык, кожная лінія гарачая, вось шрам на мезяным пальцы, малы рассек сякерай. Саша припала тварам да гэтай рукі, падняла галаву, убачыла паміж бінтоў радзімы знак на мотцы вуха, такі ж, як у Ленкі, мімаволі усміхнулася праз слёзы, пацалавала вуха, адчула пах яго валасоў, яны пахнуць гэтак жа, як і 2 гады назад. Родным і блізкім. Петя, саколік мой, расплюшчы вочы. Глянь, гэта я, дурненькі ты мой, ну. Як ты мог падумаць так? Ну, хіба я магу прамяняць цябе на каго другога? Не, ён маўчаў, і ўсё навокал маўчала. Толькі за акном унізе плёскалася рака, і гралі сонечныя зайчыкі на белай столі пакоі. Было ціха-ціха. Здалося, яны адны на цэлым свеце. Зноў над сваім Дняпром, і ніхто ім больш не трэба.
Петя заснуў змораны, бо вельмі здалёку ішоў да яе, спяшаўся. Зараз ён прачнецца, прытуліць яе галаву да сваіх грудзей і вернецца шчасце, і зробіцца хораша. Ды раптам чыясьці чужая рука схапіла яе за каўнер пінжака і груба падняла з падлогі. Саша схамянулася, адганяючы чары. Перад ёй стаяла Марыя Сергеевна. Саша ўбачыла яе твар і жахнулася, колькі злосці ў вачах на твары гэтай добрай, ласкавай, з мяккімі рукамі жанчыны. На павялелым лбе выступілі кроплі поту, а ніжняя губа пасінела і дрыжыць. Што з ёй? Чаму яна такая? Яшчэ хвіліну назад яна сустрэла Сашу узрадавана, прыветліва, завяла ў прыёмны пакойчык, а сама пайшла да хворых. Саша, нічога не сказаўшы, прыбегла ў хаціну, каб пераканацца ў тым, што расказала Аня. Гэта хацела яна растлумачыць, але ўрач злосна і груба закрыла ёй рот далоняй, а потым узяла пад руку і сказала прытворна ласкава: «Цябе закружылася галава. Ходим погуляем». И под руку вывела на двор, повела мимо головного корпуса, по дороге привиталась с немецким вартовым. «Гутен морген, Герман!» «Гутен морген, фрау!» «Добрые хлопцы, солдаты, они помогают мне». Саша зернула на ее со зневагой, хотела вырвать руку, але Мария Сергеевна трывала довольно моцно. И она завела Сашу в прибиральню. Хвіліну моўчкі пастаялі там і рушылі далей у поле, як бы выйшлі пагуляць над Дняпром. Але аддаліліся на добрую 100 метраў. Марія Сергеевна достала з кішэні халата хусцінку, вытерла лоб, вусны і не сказала, а прастагнала: «Боже мой, якія вы дурныя, маладыя!» Мария Сергеевна схватила ее за руки Саша. «Это Петя, мой Петя, а ты спокойней!» Отхилила ее врач. «Я ведаю!» «Ведаете?» Сполохалась Саша. «И раней ведали?» «Не!» Пачала здагадвацца. Учора, калі ён пачаў трызніць, ён клікаў цябе і Сеню, майго Сеню. Тады я знайшла фота, дзе яны разам. Марыя Сергеевна, ён будзе жыць. Я зрабіла ўсё, што магла ў такіх умовах, штохвілінна рызыкуючы. Трэці дзень я хаджу над безданню, я сама не разумею, як трымаюсь, а ты сваёй неразумнай любоўю, сваім парывам магла ўсё загубіць. Ты чаму так кінулася туды?» Саша расказала пра тое, што пачула ад Ані, і пра тое, як яна ўначы хацела бегчы сюды, але Аня не пусціла да раніцы. Твар у Марыі Сергеевны зрабіўся шэры. Яна быццам звяла ўся. Боже мой, якая гэта... Ну як гэта разносіцца, а? А я ж была упэўнена, Марыя Сергеевна, як ён трапіў да вас? Саша ўся дрыжала, а врач не адразу пачула яе пытанне, думала пра нешта сваё, потым устрапянулася. А як трапіў? Зноў взяла Сашу под руку і павяла над самай кручай далей ад бальніцы, на ганку якой стаяў немец. Я не заснула яшчэ, думала пра Сеню, і раптам выбух. З майго акна было відаць іх расчыненае акно, як яны балявалі. Это часто паўтаралася, і мне абрыдла глядзець. Яны нібы знарок расчынялі акно, быццам дражнілі партызан. Я ўвесь час думала, што партызаны калі-небудзь дабяруцца да іх. Святло патухла адразу ж пасля выбуху.
Але тут жа ўспыхнуў пажар. Я не выйшла, хоць баялася за хворых. Я добра ведала, што ў такіх выпадках лепш сядзець дома. Пачнецца страляніна, пошукі. Дзіўна, што яны нават не пачалі страляць. Так іх ашаламіла. І раптам я ўбачыла яго. На фоне водбліскаў ад пажару. Ён бег по бальнічным двары да кручы. І вунь там, вунь, дзе слуп ад сененага турніка. Ён зваліўся. Я не сумнявалася, што гэта ён той, што кінуў гранату. Што мне рабіць, як памагчы яму? Боже мой, пакінуць у бядзе такога чалавека? Я ведала, што іду на смерць, што вось-вось яны абшныраць кожны дом, кожны закутак, і ў бальніцы, безумоўна, ў першую чаргу, але я не магла інакш. Я савецкі ўрач. Я выскачыла, зацягнула яго ў сваю хату, ён быў непрытомны. На шчасце, яны не кінуліся адразу шукаць. Салдаты засталіся без афіцэраў і былі заняты пажарам. Школа згарэла, як куча сухога галля. Потым у іх атрымаўся казус. Немцы абстралялі паліцаяў, якія беглі на пажар цераз гароды. Вунь адтуль. Гэта дало мне час, каб схаваць яго. У мяне на кухні пад падлогай яма, куды ссыпаю на зіму бульбу. Я кінула ў яму коўдру, падушку і апусціла яго туды. Адкуль браліся ў мяне сілы? Я несла дарослага чалавека, як дзіця. Шукаць пачалі паліцэйскія. А гэты фон Штуме ацверазелы, хадзіў следам ашаломлены і толькі паўтараў «Майн год». Я не вытрымала, выйшла з хаты, бо яшчэ шнырылі па бальніцы і маглі зачапіць хворых. Яны схапілі мяне і павялі, каб я аказала дапамогу 2 салдатам, якія таксама п'яныя апякліся. Шукалі яны ў маёй хаце ці не ведаю, але што я перажыла, перавязваючы немцу. Пры святле пажару я ўбачыла, што левая рука ў майго плацця ў крыві. Я нават не паспела агледзець, куды ён ранены, але кроў магла астацца на падлозе, думала я, і ўяві, на маё, на тваё, не ведаю на чыё шчасце, ўсё абышлося добра ў тую ноч. Калі назаўтра прыехала начальство, то разбірацца ім, хто адкуль і куды бег, было ўжо немагчыма. Калі ўсё сціхла ў тую ноч, і спалоханыя хворыя патроху супакоіліся, я вярнула і агледзела раненага. Куля трапіла ў спіну, прабіла правае лёгкае. Я вырашыла аперировать. Боже мой, каб мне раней до войны рассказали, что нейкі ўрач, няхай гений, няхай сам Пирогов зрабіў такую операцию в таких умовах, я, видать, засмеялась б яму ў твар, назвала хлусом. И мне, напэўна, ніхто не поверыць. У бульбянай яме под подлогай, стоячы на коленях, при святле звычайнай лямпы, прымітыўнымі інструментамі, без патрэбных медыкаментаў, а галоўнае адна. Прыйшлося рабіць акно і рэзекцыю раструшчанай кулей часткі ніжняй долі правага лёгкага. А потым выявілася, што куля прайшла ў грудную поласць і засела ў рабрыне. Прыйшлося рэзаць другі раз. Добра, што ніхто не перашкодзіў. Нічого падобнае я ніколі не рабіла, і цяпер дзіўлюся. Выходзіць, што чалавек усё здужае. Зможа, калі любіць, калі ведае у імя чаго. Моя аперацыя — подзвіг. Я не сарамлюся сказаць так. Не ведаю, што будзе далей, але ў звычайных умовах я бадай што магла б упэўнена сказаць: я ратавала яму жыццё. Не занесла інфекцыю, гэта галоўнае, і, здаецца, правільна зрабіла ўсё іншае. Ведаеш, пасля аперацыі ён на момант апрытомніў. Я уліла яму глыток вады, ён прашаптаў. Ты ведаеш, што ён прашаптаў?
Дзякую, мама. У той міг мне здалося, што гэта Сеня. Мария Сергеевна каўтнула і на момант закрыла вочы далоняй быццам ад сонца. Яна глядзела на ўсход насустрач сонцу. У Сашы вочы былі сухія, яна слухала моўчкі, толькі часта і неглыбока дыхала, ды раз-пораз нецярпліва азіралася на хаціну, дзе застаўся ляжаць Пеця. Ёй здавалася, што ў гэты момант, калі яго пакінулі аднаго, ён можа назаўсёды адысці ад яе. Таму яна баялася нават глыбей дыхнуць. Быццам дыханне магло патушыць яго жыццё, як свечку. Мария Сергеевна опусцілася на пажоўклую калючую траву, звесіўшы ногі з абрыву. Ёй хацелася не толькі сесці, але легчы. Яна не сказала, што не заплюшчвала вачэй 3 ночы, што толькі ў дзень засынала на колькі хвілін, седзячы ў сваім прыёмным пакоі. Добра, што калі ў бальніцу перабраліся немцы, хворыя перасталі хадзіць. І тыя, што ляжалі, і хто здолеў падняцца, стараюцца хутчэй выпісацца, далей ад ліха, як казала адна жанчына. Пасядзім трохі. Саша не села, яна стаяла побач і глядзела на хаціну. Не глядзі так, чуеш? Ты выдаеш нас, мы адпачываем. Мух, як мне хочацца заснуць. Але я не магу спаць, я стаю на варце. І невядома, хто і калі мяне заменіць. Я, Мария Сергеевна, я, родная вы моя. Цяпер я буду дзяжурыць пры ім, вырвалася нарэшце ў Сашы. Яна нават памкнулася абняць жанчыну. Ах, не, мой друг, не тое, якое дзяжурства. Ведаеш, заплюшчу вочы і бачу яго. Таго, што ў яме. У мяне пачынаюцца галюцынацыі. Так. Відаць, узнікла вера у дух нябожчыкаў. Нервы. Так, ён вораг, але я ўрач. Я ўсё жыццё ратавала людзей ад смерці. Яна глянула на Сашу, убачыла, што тая не ўсё разумее, і пачала расказваць зноў. Я разумела, што не ўратаваць мне яго, калі ён застанецца ў яме. Раненаму трэба паветра і хаця б звычайныя чалавечыя умовы, догляд. Перанесці куды-небудзь у іншую хату. Не, пра гэта і думаць няма чаго, што рабіць. Рашэнне прынёс загад фон Штуме ачысціць бальніцу. Я ледзь выпрасіла ў яго тыдзень, каб падрыхтаваць барак былой МТС. Ён крычаў: я не хачу, каб мне кідалі в акно гранаты. Але ён быў упэўнены, што малітвы маці дапамаглі яму застацца жывым. Я сыграла на яго набожнасць. Я перавяла ўсіх іншых хворых у хлеў, у амбулаторыю, а яго, паліцая, да сябе ў хату. Ён і там ляжаў асобна ў былым радзільным пакоі. Калі яго прывезлі, я жахнулася ад лютасці таго, хто распраўляўся з ім. Яго секлі касой без кася. Відаць, як шабляй. Не было ніводнага жывога месца, больш 30 ран. Потым мне расказалі, што гэта зрабіў 14-гадовы хлапчук.
помсціў за маці, якую гэты кат застрэліў. Але я урач. Я лячыла яго, вырвала ў смерці. Лёгка забіць ворага, які страляе ў цябе, а забіць раненага, непрытомнага я не могла, не мела права. Але трэба было знайсці выйсце, каб ратаваць чалавека, які помсціў за ўсіх, за народ. Сапраўднага чалавека. На што я спадзявалася? Ні на што. Да, уласна кажучы, мне было ўсё адно ўжо, адзін адказ. Я пайшла на самае лёгкае, хоць і вельмі рызыкоўнае. Я памяняла іх месцамі, таго ў яму, а Петра твайго, нашага Петра. Паклала на яго месца, забінтаваўшы гэтак жа галаву, рукі. Ты бачыла? Я было пераканала сябе, што ніхто не выявіў падмены. Ой, наіўная. Можа, і хворыя так паспешліва сёння выпісваюцца, што многія даведаліся? Спытала яна, незразумела каго, Сашу ці самую сябе. Пасля паглядзела знізу на Сашу і парывіста паднялася. Што ж нам рабіць цяпер, мой друг? І, не чакаючы Сашынага адказу, прашаптала: асцярожнасць. Толькі асцярожнасць можа ратаваць усіх нас. Але так не можа цягнуцца доўга. Трэба звязацца з партызанамі, каб яны неяк забралі яго. Ты павінна пайсці і адшукаць іх. Марыя Сергеевна, устрапянулася Саша. Ёй зрабілася страшна ад думкі, што толькі знайшоўшы яна зноў пакіне Петю, да яшчэ ў такім стане, калі побач стаіць смерць. Ён нават не даведаецца, што яна прыходзіла з любоўю і вернасцю і будзе пакутаваць. Не, яна застанецца тут, пры ім, яна нікуды не пойдзе, не можа пайсці. А чым ты паможаш яму? Сваімі пяшчотамі? Спытала Марія Сергеевна. Яшчэ выкрыеш нас? Не, табе трэба ісці. Трэба расказаць ёй усю праўду пра Лялькевіча і пра Пецю. Цяпер можна, гэта не будзе парушэннем клятвы, бо яна наш чалавек, можна лишыць член нашай арганізацыі, падумала Саша. Мне здаецца, крызіс мінуў. Спачатку ён ляжаў так, што я баялася гэтага шоку. А учора пачаў трызніць, а гэта добра. Клікаў цябе, Сеню. Тады ў мяне бліснула здагадка. Лаяў нейкага Лялькевіча. Чакай. Няўжо Владимира Ивановича? Ён таксама недзе ў партызанах. У мінулую восень наведаўся неяк уначы да мяне, прасіў медыкаментаў, абяцаў, што будзе заходзіць, але больш не з'яўляўся. Саша больш не вытрывала. Марія Сергеевна, я ўсё раскажу. Даруйце, што таіла ад вас дагэтуль. Урач выслухала моўчкі, не праявіўшы ні здзіўлення, ні залішняй цікаўнасці, толькі ў канцы ўздыхнула і сказала: «О, Божа, як яна наблытала вайна!» А яго маці ляжала ў мяне ў бальніцы, кожны дзень плакала: «Дзе Володя? Можа, і мой Сеня дзе-небудзь побач. Такая вайна. Цяпер вы разумееце, што мне трэба застацца, каб ён убачыў мяне, гэта паможа яму. Баюся я за цябе. Марія Сергеевна, да я без вас і кроку не ступлю, клянуся. Врач задумалася. Добра. Я скажу
фон Штуме, что попросила тебе помагчы мне, пакуль будем перабірацца ў баракі, будешь мыць бялізну. Все буду рабіць, любую работу, абы ты ведаеш, што мы зробім. Пераліванне крыві. Одна я не могла. У тебе якая група? Другая? Мы не ведаем яго групы, няма сыворотки. Возьмем мою, я універсальны донор. Саша не знаходзіла слоў, каб выказаць удзячнасць гэтай жанчыне, якая ратавала Петю. Цяпер у яе з'явілася цвёрдая ўпэўненасць, што Петя ўратаваны. Яна не думала пра тое, як выбрацца адгэтуль з небяспекі, якая штохвіліна пагражае ўсім ім. Адзін неасцярожны крок, аднойчы ёсць і слова і смерць. Нельга ні на секунду забываць пра гэта. Аднак, калі яны вярнуліся назад да бальніцы, Саша не вытрымала, вачамі позіркам попрасіла Марыю Сергеевну дазволіць глянуць на яго. Тая дакорліва паківала галавой, але пайшла разам з ёй у хаціну. Жывы! Хацелася крычаць ад радасці. Саша хутка нахілілася і пацалавала яго. Сухія, гарачыя, засмяглыя губы і быццам удыхнула пацалункам сілу. Ранены расплюшчыў вочы, паглядзеў на яе і прашаптаў без здзіўлення і без радасці: Саша. Так шэпчуць малыя дзеці слова «мама», калі прачынаюцца на момант і пераконваюцца, што маці сядзіць побач. Петя, любы мой. Марыя Сергеевна прытрымала Сашу за плячо, асцярожна адхіляючы, а ранены раптам паварушыў забінтаванымі рукамі, як бы сціскаючы кулакі, і сказаў са злосцю: я разбіў яму морду, Сеня. Чуеш, мне трэба было з пісталета, вось так, ох, гад які! Пальцы Марыі Сергеевны скамячылі Сашыну кофтачку, рач застыла, чакаючы, можа, ён скажа што-небудзь больш зразумелае пра сына. Але Петро зморана прашаптаў словы песні: «Посеяли бяду на берагу сваю». Саша спрытна мыла падраныя смярдзючыя бальнічныя прасціны і думала, што некалі, калі Петя захварэў на запаленне лёгкіх, яна прыйшла да яго ў бальніцу і, нягледзячы на забарону галоў урача, сядзела цалюткі дзень. А цяпер Петя ў больш цяжкім стане, яна не можа сядзець пры ім, бо ніхто не павінен ведаць, што ён блізкі ёй чалавек. Самы блізкі, самы родны. А яшчэ думалася пра Ленку, як там дачка, ці вярнуўся Владимир Иванович. Падышлі два салдаты, сталі за 3 крокі, пачалі пільна назіраць, як яна мые. Саша адчула, як халадзее яе спіна, чаму яны глядзяць так доўга і пільна, што іх зацікавіла. Нарэшце адзін наблізіўся, памачыў руку ў мыльнай бруднай пене, правёў ёю Сашы па твары, і абодва весела зарагаталі. Саша вся задрыжала, о, як хацелася ўзяць намыленую прасціну і пляснуць у адказ яму па твары. Як яна ненавідзела іх, але Саша перамагла сваю нянавісць, падняла галаву, выцерла твар рагом хусткі, прыветліва усміхнулася. «О, гуд-гуд!» — ухваліў другі старэйшы. Калі яны адышлі, буйныя слёзы крыўды і абразы закапалі ў карыта ў мыльную пену. Абраза здзек не скончыліся на гэтым. Хутка салдаты прынеслі ёй кучу брудных анучак, споднікаў і паказалі жэстамі, каб яна помыла. Яна мыла і праз слёзы не бачыла свету.
Але ўсё адразу забылася, як толькі Марыя Сергеевна выйшла з амбулаторыю, несучы ў ручніку гарачы стэрылізатар, і паклікала яе. Што ўсе гэтыя крыўды, калі яна зноў убачыць Петю, дапаможа яму, каб ратаваць яго, яна вытрывае ўсё, аднак у яе доўга дрыжалі рукі, і Марыі Сергеевне прыйшлося чакаць, пакуль яна супакоіцца. Набярыся сілы. У нашых умовах гэта нелёгка, але ў цябе ўмелыя рукі. Я помню, я веру тваім рукам. Пачнём з малой дозы. Марыя Сергеевна скінула правы рукаў сукенкі, легла на ложак побач з раненым, рука ў руку. Саша моцна пераціснула яе руку. Врач пачала варушыць пальцамі, напаўняючы вену, і адначасова кіравала аперацыяй. Знайдзі яго вену. Вось так. Бачыш? Супакоілася? Пачалі. Адпускай жгут. Сапраўды, Саша зрабіла ўсё спрытна і ўмела, кроў урача улілася ў жылы раненага, каб напоўніць страчаную ім кроў і прынесці новыя сілы для змагання са смерцю. Збялелая Марыя Сергеевна вытерла рукавом халата холодны пот з лба і пахваліла асістэнтку. Малайчына! Увечары зрабілі другое пераліванне. І да Петра вярнулася прытомнасць. Ён свядома глянуў на навакольны свет, убачыў Сашу, здзівіўся. Саша? І пакутліва з болем успамінаючы нешта спытаў: «Дзе я?» Сашыны слёзы закапалі яму на твар. «Петя, дурненькі мой, я табе ўсё растлумачу. Ачуньвай хутчэй, нічога дрэннага не думай». Марія Сергеевна адхіліла яе, каб, выкарыстаўшы хвіліну прытомнасці, сказаць самае галоўнае: «Ты ў бальніцы, мой друг, але ты не ты, разумеет? Ты паліцэйскі Букаты. Фядос Букаты, зразумеў? Так трэба, побач немцы». Ледь чутным шэптам ён спытаў: «Вы маці Сені?» Марія Сергеевна нахілілася над ім ніжэй. «Дзе Сеня?» «Там», — паказаў ён вачамі ў прастор, і павекі яго апусціліся. Сашы хацелася, каб ён зноў звярнуўся да яе, каб у вачах яго адбілася не толькі здзіўленне, але і радасць, але ён нібы забыўся на яе. І ёй зрабілася балюча. Абедзве жанчыны напружана чакалі, што ён скажа яшчэ, але ён маўчаў і не расплюшчваў вачэй, здавалася, заснуў. Марія Сергеевна кіўнула Сашы, і яны на пальчыках выйшлі з пакоем. У калідоры Саша ўсхліпнула, Марія Сергеевна моўчкі выцерла яе вочы марлевай касынкай. «За працу, мой друг!» На другі дзень Саша зноў мыла, дезінфіцыравала ложкі, тумбачкі, посуд, на кульгавым кані завозіла бальнічныя рэчы ў барак МТС, дзе наводзілі парадак іншыя жанчыны. У яе ледь не выскачыла сэрца, калі яна ўбачыла, што обер-лейтенант і Марія Сергеевна пайшлі ў хату, дзе ляжаў Петя. Пасля ўрач расказала, афіцэр сустрэў яе, нечакана праявіў клопат. «О, вы хворая, фрау Марія, у вас вельмі бледны твар». Каб не пераконваць яго, што адчуваю сябе добра, яна адважылася сказаць праўду. «Але, пан обер-лейтенант, я адчуваю сябе дрэнна. У мяне цяжка хворыя, раненыя і вельмі мала медыкаментаў. А таму я не толькі ўрач, але і донар. Я пераліла сваю кроў,
раненаму паліцэйскаму. О! З пачцівым здзіўленнем выгукнуў фон Штуме. Я хачу паглядзець на гэты героя. Былы начальнік, грубы, але хітры эсэсавец, нябожчык Гюнтер час ад часу правяраў бальніцу. Гэты чысцюля фон Штуме ніколі не заглядваў і, між іншым, даўно прапаноўваў перавесці яе куды-небудзь далей. Ён даўно закрыў бы яе зусім, але фельдкамендант з нейкіх палітычных меркаванняў не дазваляе закрываць бальніцу, нават патрабуе адкрыць школу. Марыя Сергеевна спалохалася. Раптам Пятро, трызнічы, скажа што-небудзь лішняе, ці ўбачыць фашыста і ў гарадцы кінецца на яго, ці той у яме пачне стагнаць. На шчасце Пятро спаў, і паліцай маўчаў, а фон Штуме, адчуўшы пах крыві, зморшчыўся, заткнуў нос надушанай хусцінкай, паспешліва пакінуў хату. Марыя Сергеевна ішла за ім. Каб пан обер-лейтенант даў мне трохі глюкозы. Я ведаю, вашага медыка яна ёсць, як бы гэта падмацавала мае сілы. Каб адчапіцца ад яе, ён паабяцаў даць глюкозу. Заадно папярэдзіў, што любіць дакладнасць. Праз 2 дні бальніца павінна выбрацца з усіх памяшканняў. Пасля абеду, калі Саша зноў мыла бялізну, якую ёй падкінулі іншыя салдаты, на двары бальніцы з'явіўся стары з мокрай кайстрай. Яна пазнала яго. Той сварлівы лодачнік, што перавозіў іх у мінулым годзе і спачатку запрасіў 100 рублёў. Вартавы спыніў яго. Ён выцягнуў з кайстры вялікага ліня. Рыбы прынёс пану начальніку. За ласку яго, што човен вярнулі. Мне ж хоць памірай без яго, без чоўна. О, хачу аддзякаваць. Фон Штуме выйшаў сам на ганак. Стары пакланіўся яму, Саша чула іх размову, афіцер пільна аглядаў кожную рыбіну і гаварыў: «Ты есть хитрый руссиш, альтерман. Як то дед? О, дед! Их знай, ты помогай, партизан, я их знай. Мой солдат будет ловить тебя. Их буду вешать. Тебя тут, он показал на тополю. Да няхай, пан господин, не сыду з гэтага месца, калі я бачыў іх у вочы, партызан гэтых. Аж жа набрахаў нехта на старога чалавека. Вас і набрахаў? Кажу, нагаварыў хтось на мяне. Які я партызан? Смех ды грэх. Мне 80 гадоў. Афіцер паківаў яму пальцам. Ты очень хитрый шлауфукс. Калі афіцер пайшоў, загадаўшы салдату занесці рыбу на кухню, стары накіраваўся да Сашы. Здалёк гукнуў: «Дай, маладзічка, вады напіцца, а то пакуль усцягнуў свае старыя косці на кручу, 7 патоў выліў». Саша поднесла яму няпоўнае вядро, ён падняў яго, закрыўся і глуха сказаў у вядро: «Саша», глянуў адным вокам, ці кіўнула яна: «Выбірайся, маладзіца, адгэтуль пакуль ціха. Але дадому не ідзі, правал. Каля хутара звернешся з шляху налево ў сасоннік і далей пойдзеш паўз балота, цябе сустрэнуць». Сказаў, паставіў вядро, паклыпаў прэч. Саша ведала законы канспірацыі і ніводным рухам не выдала сябе. Але як закрычала сэрца: «Ленка!» Другі дзень Лялькевічы хлопцы сядзелі на дарогах, што вялі ад Дняпра да Сожа,
пільнавалі Сашу, каб яна не пайшла дадому, не трапіла ў рукі фашыстаў. Адразу ж, як толькі в атрад з'явіліся падпольшчыкі з Поляй, Ленкай і сумным паведамленнем аб гераічнай смерці дядькі Алексея, Владимир Иванович папрасіў у деда людзей, каб пайсці шукаць Сашу. Капыткоў недарэчна прабурчаў тады: «Распыляем людзей перад аперацыяй». Владимира Ивановича, моцна ўзрушанага падзеямі ў вёсцы смерцю Алексея Сафроновича, гэта ўзарвала. «Вы зноў за народом не бачыце чалавека. Аперацыя, каб узняць дух народа, а чалавека, значыцца, можна аддаць у лапы гестапа. Гэта вы правалілі арганізацыю, а цяпер хочаце апраўдацца», в сваю чаргу ўскіпеў Капыткоў. «Адчувалі правал і ўцяклі ў лес». Лялькевіч задыхнуўся. Такая абраза ўпершыню ў жыцці. Ён страціў уладу над сваімі пачуццямі, і рука пацягнулася да пісталета. Піліпенка стаў паміж імі. Капыткоў зразумеў, што сказаў лішне, і пачаў біць адбой. «Ну, прабач. Але ты першы пачаў. Ты першы абразіў мяне. Выйшла так, што я хачу, каб наша сувязная трапіла ў гестапа. Глупства!» Капыткоў нерваваўся. Цяпер, калі атрад рэарганізоўваўся ў брыгаду, вярнуўся гэты Лялькевіч. Ці не таму, каб заняць месца камісара брыгады? Жыццё Капыткова прайшло ў турботах за свае званні і чыны. Акружэнне, лічыў ён, сапсавала яму кар'еру. Каб выправіць сваё становішча, яму вельмі трэба заняць месца камісара брыгады. А таму ён баяўся Лялькевіча, якога ўсе любілі і паважалі, і хацеў як-небудзь прынізіць яго. Лялькевіч сам не здагадваўся аб гэтым. Сказаў дзед, калі яны засталіся адзін на адзін. Владимир Иванович абурыўся яшчэ больш, а хітры Піліпенка смяяўся. Ён любіць пакпіць, пасмяяцца з чалавечых слабасцей, без злосці, калі гэта свой чалавек. Не звяртай увагі. Стары хворы чалавек, пакалечаны вайной, в аснове сваёй добры дядзька, сумленны камуніст, умее пагаварыць з людзьмі. Ты, чорт тебе возьми, робішся нейкім талстоўцам. Все ў тебе добрыя, усім ты даруеш, сказаў Лялькевіч. Усім, акрамя фашыстаў і здраднікаў, адпарэраваў Макар. Ты дасі мне людзей? Ці я пайду сам? Ох, бог мой, ну як табе не сорамна? Бяры сваіх хлопцаў, дажору з яго яснавідцамі і ляці ва ўсе канцы свету. А крыху пазней, з хлапечай цікаўнасцю і сяброўскай шчырасцю, Макар спытаў: «Скажы, табе вельмі дарагая гэта жанчына?» «Мне дораг чалавек», зноў такі ўзлаваўся Лялькевіч. Цяпер ён ляжаў пад разгалістым дубам на краі балота, трохі заспакоены, успамінаў гэтую сутычку, папракаў сябе за лішнюю раздражнёнасць. Безумоўны правал арганізацыі ўразіў яго больш, чым любога іншага. Але нельга не згадзіцца з Макарам і самімі падпольшчыкамі, што фінал іх дзейнасці даволі шчаслівы. Правесці амаль усіх людзей у атрад — это перамога, а не паражэнне. І за пытанне Макара ён дарэмна ўзлаваўся. Але Саша вельмі дарагі яму чалавек. Але вельмі дарагі. Як таварыш па барацьбе, як друг, і навошта хавацца, як жанчына? Спакойных абставінах ён і Макару не пасаромеўся б прызнацца, што кахае яе глыбока, шчыра і цяпер ужо, безумоўна, безнадзейна. Ён ляжаў, выцягнуўшыся, адпачываючы пасля бессоннай ночы верхавой язды, ад якой адвык. Недалёка ў кустах фыркалі іх коні, а на дубе сядзеў Данік, назіраў за дарогай.
Разведчыкі яшчэ учора ўстанавілі, што Саша наведалася ў Заполле, пераначавала там, пайшла назад і ў мястэчку затрымалася ў бальніцы. Толя Кустар з-за ракі нават бачыў яе ў бінокль. Яна мыла бялізну. Але папярэдзіць яе ніяк не маглі, побач былі немцы. Пакуль нарэшце сёння не знайшлі старога дняпроўскага рыбака, дзеда Кліма, які неаднойчы памагаў партызанам. Цяпер чакалі Сашу ў пэўным месцы, але з перасцярогай. А калі яе не выпусцяць, затрымаюць, думаў Лялькевіч. Ад думкі такой ныла сэрца, ён падскочыў, калі пачуў радасны крык Данілы: «Ідзе!» «Хто?» «Саша! Глядзі добра, яна?» Дані хвіліну маўчаў, потым выкрыкнуў: «Так і ёсць!» «Што?» «Хвост!» «Які хвост?» «Нехта ідзе за ёю назіркам». «Можа, нашы?» Не падобна». Лялькевіч схаваўся ў лазняку, не зводзячы вачэй з хлопца, якога ледзь можна было прыкмеціць у густым галлі дуба. «Данік, ідзе?» «Бяжыць!» «А той?» «Схаваўся ў кустах». «Злазь, хадзем насустрач». «Чакайце! Здаецца, нашы ідуць за тым». Лялькевіч з палёгкай уздыхнуў. Магчыма, фон Штумме не звярнуў бы на Сашу больш увагі, каб яна дапамагла ўрачу перасяліць хворых, а потым аднойчы раніцой спакойна пайшла дадому. Але калі фрау Марыя сказала, што памочніца яе засумавала пад адцэй, хоча пайсці, просіць пропуск, каб яе больш не затрымлівалі, гэта яго насцярожыла. Так нечакана пад вечар пайсці ў няблізкую дарогу праз лес, балото, партызанскую зону? Ён выклікаў начальніка паліцыі і загадаў: «Няхай адзін з агентаў прасочыць, куды пойдзе гэтая маладая жанчына». Сашу перавезлі цераз Дняпро на паліцэйскай лодцы. Каб не выдаць сваёй вялікай усхваляванасці, яна жартавала з маладымі паліцаямі, сярод якіх быў і яе праваднік. Ён схаваўся ў кустах і пайшоў следам за ёй. Саша не бачыла яго, а ён не бачыў, што за ім, гэтак жа назіркам, ідуць 3 партызанскія разведчыкі, дужыя хлопцы. На краі балота яны скруцілі яго без адзінага гуку. Саша сапраўды бегла ўсю дарогу, як толькі вытрымала яе сэрца. Яно не выстуквала, яно выхліпвала адно слово: «Ленка, Ленка, Ленка», а ў вушах шумела: «Правал, правал, правал, хто застаўся жывы, хто чакае яе? Чакаць павінны, здаецца, недзе тут». І ўсё адно яна ўскрыкнула ад нечаканасці, калі Владимир Иванович выйшаў з кустоў насустрач. І кінулася да яго, ўчапілася ў рукавы сарочкі. «Ленка, што з ёй?» «Супокойтесь, Александра Федоровна, живая, здоровая. В отраде, ну, Поля з ёй, а вон Даник». «Саша!» — гукнул брат, злазячы з дуба. «Один дарагі нам чалавек загінуў. Алексей Сафронович пайшоў на смерць, каб ратаваць Ленку, хлопцу». Змораная, змучаная, узрадаваная за дачку, за сваіх і па-ранейшаму устрывожаная за Петра, Саша ўпала тварам на грудзі Лялькевіча і заплакала. Ні разу дагэтуль яна не плакала перад ім. Ён асцярожна і ласкава пагладзіў яе плечы. «Что вы, Саша? Владимир Иванович, ратуйте Петю», — попросила яна праз слёзы. «Петю? А где он?» «Там, у больницы, у Марии Сергеевны, тяжко поранены. Ён кинул гранату в школу.
Так, моя здагадка правільная. Яны што, схапілі яго? Не, немцы не ведаюць, Марыя Сергеевна схавала. Вось як. Паклала на месца нейкага паліцая, а таго ў яму, але пра гэта ведаюць бабулі санітаркі. Могуць прагаварыцца, выдаць, тады смерці Пецю і Марыі Сергеевне, Владимир Иванович. Ён лёгка адхіліў яе, чакай. Раскажы ўсё спакойна, а мы падумаем. Саша рассказывала пасля таго, як адбыўся суд над паліцаем, які шпіёніў за ёй. Думалі ўсе: Владимир Иванович, Данила, Толя, Кустар, Дажора, разведчыкі. Власна кажучы, усе іншыя думалі нядоўга. Лелькевіч адразу прачытаў на іх тварах: трэба ратаваць Пецю і Марыю Сергеевну. Але трэба ратаваць? Такое яго цвёрдае рашэнне, але як? У мястэчку па падліках Сашы і разведчыкаў па паказанню шпіёна каля 40 немцаў ды добрая паўсотня паліцэйскіх. Пасля выбуху ў школе яны асабліва пільныя, насцярожаныя. Паехаць папрасіць увесь атрад і штурмом разгроміць варожы гарнізон? За Днепром на кручы з палявымі подступамі? Не пойдуць на гэта ні Капыткоў, ні нават дзед. Паспрабаваць выкрасці Пятра сіламі разведчыкаў да тых хлопцаў, якія толькі што ўратаваліся ад гестапа. А ці не на верную смерць ён пашле гэтых 9 шмельчакоў, маладых, дужых, жыццярадасных? Што скажа тады Капыткоў? Ды ну яго да д'ябла гэтага Капыткова, з якога гэта часу я пачаў азірацца на яго. Нічога ён не скажа. Не вернуцца яны, не вернуся і я. Бо пайду разам з імі, а ратаваць Пецю мой абавязак. Як яны глядзяць на яго, асабліва Саша і Данік, чакаюць яго рашэння, яго слова. Вераць, што ён скажа гэтае слово. Владимир Иванович трасянуў галавой, як бы адганяючы непрыемныя думкі, і шырока усміхнуўся. Ноч была холодная і цёмная. Зрэдку у прасветы хмар выглядвалі адзінокія зоркі. Але Саша не бачыла іх. Яна стаяла на холодным пяску і ўзіралася ў зарэчную цемру. Рака лізала яе босыя ногі, яна не адчувала холаду, рака плёскалася, віравала няспынна, шапталася за спіной, быццам тысячы жывых істот. Варушыўся лазняк, узляталі і падалі в атаву начныя птушкі. Саша нічога не баялася тут. Няхай разбушуецца рака, узнімецца ветер, ламаюцца дрэвы, валяцца стагі, няхай больш шуму, это лепш. Абы ціха было там, на тым беразе, куды паплылі ўсе яе сябры на чале з Владимиром Ивановичем. Яго ўгаворвалі не плысці, застацца тут. Ён узлаваўся на разведчыкаў і загадаў ім маўчаць. Саша таксама хацела плысці, і ён узлаваўся на яе. Яна засталася адна. Колькі ёй прыйдзецца чакаць тут? Яна будзе стаяць да раніц. Не, ўсё жыццё, калі яны... Не, там ціха, абы там не стралялі. Яны высадзіліся вось тут насупраць, дзе поле, потым папаўзуць вон туды, дзе свеціцца адзінокі агеньчык. Можа, гэта ў хаце Марыі Сергеевны? Можа, кепска Пецю, і яна ратуе яго, ці гэта свеціцца ў немцаў? Хлопцы павінны падпаўсці туды непрыкметна, калі што, ціха зняць вартавога, пакласці Петю на насілкі і вярнуцца сюды, дзе чакае стары рыбак з лодкі. Колькі
прайшло часу. Гадзіна, 2. Можа, яны нясуць ужо яго, а ззаду ідзе Марыя Сергеевна і шэптам просіць, каб неслі асцярожна. Не тузалі? Можа, плывуць ужо? Саша напружана прыслухоўваецца. Здаецца, што журчыць вада пад чаўнамі, ціха скрыпіць вясло. Шмат што здаецца, ёй неверуючай хочацца памаліцца Богу, рацэ хмарам, каб ніхто не парушыла цішыні на тым беразе. І раптам там на кручы, дзе свяціўся агеньчык, успышкі. Адна, другая, што гэта? Дакаціліся стрэлы, ударылі ў самае сэрца, заляскалі ўсё часцей, загаманілі кулямёты, быццам рассыпалі гарох. Здалося, што ўвесь свет запоўніўся грымотамі. Зялёныя, жоўтыя, чырвоныя нітачкі пацягнуліся за раку. Пад хмары ўзляцелі ракеты і асвяцілі ваду мёртвым святлом. Усюды смерць! Смерць! Саша отступила на крок, села на мокрую траву. «Все, это все», — шептали ее в усны. «Неужо все? Неужо не будет Пети? Загине Мария Сергеевна? А Даник? А Владимир Иванович? Не можа гэтага здарыцца, не хочу! Не хочу!» — закричала яна и, подхапіўшыся, ступила в воду. Что яна надумала ў той міг? Плысці? Можа, і поплыла б, каб не пачула ціхіх усплёскаў вёслаў і фыркання чалавека. 2 чаўны вынырнулі з цемры адначасова, за імі, дабраўшыся да мелі, аддыхваліся разведчыкі. Яны перабіраліся ў плаў. Нехта ціха сказаў: «Няхай салютуе дурні». Другі гэтак жа ціха засмяяўся: «Смаляць у белы свет». «Саша!» — пачула яна шэпт Владимира Ивановича. «Саша!» — мягкие холодные рухи обвели яе шею. «Вось і мы, мой друг. Дякую табе. Дякую вам, усім вам». Хотела адказаць Саша і не змагла. Як заўсёды ў такія хвіліны словы былі непатрэбныя, лішнія. Толькі цяпер яна адчула часціну той радасці, якую 2 гады перажывала ў думках, уяўляючы будучую сустрэчу з Пятром. Яе радасці не было там, у бальніцы, там былі смутак і гора. Яна прыйшла тут, калі мінула небяспека, калі побач не ворагі, а сябры, навокал бескрайнія прасторы роднай зямлі, балоты, лясы, якія дадуць ім прытулак. Няхай яна не такая радасць, якую Саша бачыла ў марах. Але тое, што прыйшла яна праз пакуты і гора, праз смяртэльную небяспеку, цяжкую хвіліну, рабіла яе яшчэ больш дарагой і непаўторнай. Недарма яна запаўняла ўсю Сашыну істоту, звенела дзівоснай музыкай у вушах, у галаве, у сэрцы. Нават стрэлы там за ракой не парушалі яе стройнай мелодыі. Саше хацелася заплакаць, але так, як яна не плакала ні разу за 2 гады, ад радасці. Хацелася абняць Лялькевіча, хлопцаў, Марыю Сергеевну, ды не адважвалася крануцца з месца, як бы баючыся распляскаць свае пачуцці. Разведчыкі без слов выцягнулі лодкі. Стары Дняпро ласкава цалаваў рукі і ногі мужным і добрым, з чыстымі сэрцамі людзям.